Зямля. Роман Кузьмы Чорнага. Любаму брату Юрасю. Частка першая. 5 дзён свяціла сонца, дарогі ўсе пахлі вільгаццю пасля дажджоў, чорныя з жоўтымі адценнямі гліны. Іржышча было такое пустое і такое ціхае, і ад сонца здавалася шырокім усё. І глыбокае неба, і спустошаная на зіму ураджаем зямля, і нават дробны камень пасярод палявой травы і зрэзанай саломы, всё да туманавай сіні блізкіх лясоў, да рэчак і азёр, да дзеравяных хат і мураваных будынкаў, да ўсяго малога і вялікага, сярод чаго так пазнаны былі вялікія бунты радасці і смутку. Позняе лета назаўсёды заснула на вясёлым іржышчы. На выгане, на самых каляінах дарогі, на зарослых сухіх канавах цвітуць шмат яшчэ дзікія кветкі. Пазгорталі па поўдні жоўтыя галоўкі, застылі так нерухома. Надаюць яны зямлі выраз жывога твару, як і лагоднасць паблеклага ўвосень сонца. Сіняватая ад глею дарога ідзе паміж тарфянога балота і поля. Цыбатыя птушкі скачуць між куп'я, скачуць, крычаць. Зусім блізка дабягаюць яны да падгнілых платоў, дзе дарога робіцца пыльнай і бруднай, і дзе густа стаяць нізкія хаты. Шмат іх паўрастала ў зямлю, шмат новых, пахнуць яшчэ свежай смалою. Двары каля хат застаўлены драбінамі, паабрасталі дрэвамі, малыя сады каля іх паціху абсыпаюць жоўтым лісцем стрэхі гумен. Сонца кіпіць на пярэстых колерах зямлі і дрэва, вялікай лагоднасцю ляжыць дзень на зямлі. І на далёкі размах вакол пахне зямля і свеціць сонца. Так хутка будзе канчацца дзень. Тут у канцы вуліцы пачынаюць збірацца людзі, пастаяць некалькі чалавек каля канцавой хаты, ды ідуць далей. У новы дзеравяны дом з белымі вокнамі ў поле. Доўга збіраюцца людзі. Варочаюцца назад па 2 ці па 3 чалавекі, пасля зноў ідуць, і толькі як ранняя ноч агарнула зямлю, поўна стала людзей у вялікім пакоі местачковай школы. Чырванаватае святло малой лямпы лягло на твары людзей. «Чаго я, браткі, сабраў вас?» Грубы і роўны голас чалавека у шыракаплечай браварцы, пацягненай ні то жоўтым некалі, ні то зялёным, а цяпер аблезлага няпэўнага колеру сукном, прагучаў цвёрда і патануў у агульным шуме і непарадку. Чалавек глядзеў на ўсіх утомленымі вачыма, курачы праз вішнёвы папяроснік, ён не варушыўся, стаяў перад усімі і з усімі, падставіўшы пад дробныя пералівы скупога святла твар свой
густа аброслы цёмнымі валасамі з моцнай сівізной. І твар яго быў грубым, нібы без асаблівага старання высечаным з простага каменя або з цвёрдага шэрага дзерава. Твар быў шырокі, буйны і стары. Тоўстая барада абы-як разгладжана, і сівізна ў ёй кавалкамі. Ён усё курыў і стаяў, упёршыся рукамі ў стол. «Хлопцы, ну то давайте гаварыць. Дык мы ж от гаворым», – пажартаваў з кутка малады голас. Тады і сам стараваты чалавек, закурваючы нанава, вцягнуўся в адну з гаворак, што шумна вяліся паабапал яго. За вокнамі збіраўся вечар першых дзён восені. Лета прайшло назаўсёды, але на ўсім і ўсюды застаўся яшчэ яго радасны подых. І сум па леце пануе, калі вечарамі ў месячныя ночы стукаюць аб зямлю яблыкі, падаючы з дрэва. Поле і поплавы дыхаюць неабдымным прасторам. Кусты ядлоўца ды крушыны маўчаць і пахнуць. І нават па змярканні, нагрэты за дзень моцным яшчэ сонцам камень, грэе ў падэшву твае босыя ногі. Блыталіся і гулі гаворкі людзей. «Ну то, мужчыны, можа, пачнём ужо?» Стараваты чалавек пабарабаніў косткамі кулака па стале. Цяпер ён стаў трохі наводшыбе, і каля яго апынуліся раптам двое: танканосая, не зусім маладая дзяўчына і шыракатвары хлопец з цёмнымі, нявыраслымі яшчэ, але скрозь запушчанымі, не вельмі прыкметнымі вусамі. Мужчыны сталі збірацца гусцей каля стала. «Дык от, мужчыны, чаго я вас сабраў? То ты гавары, чаго ты сабраў нас, а то ты толькі марудзіш. Гэта раз!» Белабароды, баявы і моцны стары выткнуўся бліжэй і, выткнуўшыся, глянуў твар стараватаму чалавеку за сталом. «Гэта раз! Я табе, Тамаш, скажу ў вочы. Не мог ты, ліха, табе падабраць іншага якога, святочнага, скажам, дня, а то папалі моду адрываць людзей ад работы». Тамаш, прыкурыўшы з лямпачкі, апраўдаўся: «А я табе, Павал, скажу толькі адно, што раз мне сказалі сабраць сход, дык я і збіраў, от што, калі ты хочаш ведаць. А тым часам, калі ўжо я гэтак адарваў цябе ад работы, дык можаш сабе ісці дадому. Я табе слова і не скажу, вер майму сумленню. Не ў тым дзела, што я гэта тут збіраў, ці не я, раз патрэбна, дык патрэбна. Няма чаго абцірацца па-за вуголлю. Я гэта кажу, казаў я, казаць буду, калі ты хочаш ведаць от што. І скончана дзела». Павал напоўніўся раптам крыўдаю. Паварушыў шырокімі і кантовымі, падагнуўшымі наперад ад старасці плячыма, узняў накіраваны ўніз барадаты твар і падышоў да самага Тамаша з такім выглядам, як бы Тамаш быў вінаваты ва ўсіх бядотах, якія калі хто-небудзь перажываў. «Я табе павінен расказаць
раз цябе выбралі. Мы табе, Тамаш, даверылі. Калі выбралі, значыць, цябе, дык я табе і скажу, як я цярпеў і цярплю. Ты мне не гавары. Што ты мне гаворыш? Я тут ні пры чым. Маё дело старана. Як старана твоё дело? Тамаш, кепікі з мяне строіш? Раз ты сельсаветчык, то ты можаш распараджэнне даваць. Якое распараджэнне? Што ты гэта? Што я начальнік які? Ці што? Я просты чалавек. Мала што мяне выбралі. Ты маўчы. Раз ты стаіш бліжэй да справы, дык ты павінен ведаць. Што ты не бачыш, як хто жыве? Як я гарую? Хлопец з маладымі вусамі папрабаваў уняць Паўла. Ціха, дядька. Пачакайце, трэба сход пачынаць. Сход пачынаць. А калі я хачу сваю крыўду выказаць, дык вы пасля выкажаце. Пасля. Дык гэта значыць, працоўнаму чалавеку не даецца слова выказаць. Затыкаеце рот? Ніхто нікому рот не затыкае. Я ўсё-ткі цябе, Алесь, люблю. Твой бацька быў рамеснік, вечна яму пакой на тым свеце. Я гэта табе заўсёды скажу. Ты, хлопец, Алесь, з толкам у галаве. Ты вот паглядзі на Яўхіма Петранчуковага. Што? На яго як належыць наклалі падатак, ці не? Скажы, ты ж таксама в сельсавеце. Ты маладзейшы за Тамаша. Калі ты пра падатак не даеш веры, дык от табе Сабастыян можа пацвердзіць. Ты думаеш, тут сваяўство у мяне з ім? Дык ён будзе гаварыць не ведаючы? Не такі ён чалавек. Это нічога, што нашы дзеці пабраліся. Тут гэта ні пры чым. От што. Сабастыян, хадзі сюды. З натоўпу мужчын вылез буйны чалавек з вясёла панурым, поўным тварам і вялікімі вусамі. Алесь пастараўся не заўважыць яго і пачаў сход. Сабастыян выплешчыўся на самы перад, не даючы Алесю гаварыць: Алесь, я табе раз назаўсёды скажу, не будь ты такім. Раз чалавек хоча выказаць, то ты чаму яму слова не даеш? Раптам ён звярнуўся да танканосай дзяўчыны. Вы у нас у сельсавеце ўжо другі год? Паставілі вас, значыць? Дык вы павінны ўзяць, мадам таварыш, на ўвагу, што тут слова не даюць, выказацца народу не хочуць даць. Тут заўважылі, што Сабастыян п'янейшы за Паўла. Я, мадам таварыш, кажу проста, бо я і сам, можна сказаць, чалавек просты і шчыры. Гэта правільна робіцца, ці не? Што? Усе гэтыя парадкі? Хто скажа, што я не пацярпеў, як былі тут немцы? Хто скажа? А цяпер ніхто і вухам не вядзе, а? Калі прыйшлося да справы. Усякі хвастом накрываецца, каб яго ўжо нечага векам з новых дошчак накрылі. Чулі ці не? Ён пахіснуўся ў бок, аднак моцна аддзержаўся на нагах. Павал радасна глядзеў на яго, чакаючы, што ён, як мае быць, выкажа ўсё і за сябе, і за яго.
Раптам Сабастыян, забыўшы, што гаворка пачалася пра падатак, звярнуўся да сходу, раз-поразу паглядаючы на Тамаша, Алеся і дзяўчыну. Нічога з гэтага ўсяго не было і не будзе. На такіх парадках далёка не заедзеш. Тут дело не толькі ў тым, што Павал пацярпеў пры немцах. І ён пацярпеў, і я пацярпеў. А ўвагі, добра кажа, ні на грош. Я вам скажу, браткі, ўсім адкрыта, што я і дагэтуль свайго ніяк не магу спагнаць. Чаго? Я вас пытаю. Андрэй, магнат ці не? Магнат. А майго гусака забіў. І я дагэтуль ніяк спагнаць не магу. Мне гусака не шкада, каб на добры лад, дык я магу яму падараваць жывога гусака. Вот і всё, чорт яго бяры з гусакамі разам. Але тут дело важно. Чаму я спагнаць не магу, а? Чаму? Тады раптам Павал падняў лямант з левага боку стола. Мы без дроў чэзнем, няма чым, прыйдзецца зімою душу абагрэць, а? Чаму дроў не адпускаюць? Гаварылі, што дроў дадуць, а гэта хвастом накрыліся. А чалавек, які летась плот разабраў ды спаліў, Сабастыянаў брат, Мацвей. Шэрая сцяна людзей цяпер шчыльна абкружала стол. Твары людзей хмурныя, вясёлыя, са спачуваннем і са смехам глядзелі на Мацвея. Мацвей вылез наперад. Шчуплаваты чалавек з васпаватым ілбом, у кароткай салдацкай вопратцы і вельмі падраных і дрэнна палатаных портках. Трымаў шапку ў руках, пробаваў гаварыць няроўным голасам, трохі заікаючыся. Летась у мяне было 3 вішні ў агародзе. Дык я іх спаліў у печы, а пасля ад вулачкі плот разабраў, так што людзі даўно пасеялі агароды. А ў мяне пустка была, свінні цэлую вясну спацыравалі, каб яны павыдыхалі. Не абагнацца ніяк. Колькі я разоў табе, Андрэй, гаварыў, каб ты сваіх свіней не пускаў. Андрэй утуліўся ў ватовую жакетку і падаў голас. Чаму що гэта я вінават? Што я за грэшнік гэтакі? У таго гусака нехта забіў, дык ён да мяне чапляецца. У гэтага свіння гарод парылі, дык таксама я вінават. Што вы маеце да мяне? Я Богу душою не вінен. Можа, яшчэ я вінават, што ў цябе дроў не было? Унь людзі панавозілі. Калі хто не вершалін, дык галя тоўстага, што цэлую зіму паліў, ды Бога хваліў. Нават жа паўсажонкі адпускалі. А хто табе вінават, што ты нядбайны? А на чым я прывязу? Але ў мяне конь ледзьве ногі цягае. Есці нічога не хоча. Што я, жонку запрагу у драбіны, ці што? Можа, у каго браты ці сваты памагаюць? А у мяне брат такі, што каб ён мне калі на макавае зерне памог. Тут Мацвей глянуў на брата Сабастыяна, бачачы, што справа пайшла зусім у іншы бок, вакол зарагаталі.
Сабастыян падышоў да брата, палажыў руку яму на плячо. Матвей застаўся стаяць так, не пакідаючы гаварыць. Голас яго гучэй няроўна і з перапынкамі. Я тут скажу Эраду с усім народам. І, Сабастыян, не па-братску робіш. Брат гэтак не робіць. Ты багацейшы за мяне. У цябе 2 коней летась было, а дзяцей малых няма. Што табе адходзіць? Ты застаўся жыць на бацькаўшчыне, а мяне аддзялілі. Бо ты з моладу па свеце бадзяўся, а я ўвесь час рабіў на гаспадарцы. Ты не забывай, што я табе сплаціў за пляц, хоць ты і забраў другую хату. У цябе, пап, лавец за гумном і гумно? У гэтым самым гумне ты збожжа складаеш. Я табе і слова не кажу, а тут перад усімі табе ў вочы скажу. Я таіцца не буду, я люблю праўду, от што няхай людзі скажуць. Ідзі, Матвей, дадому, ляж ды праспіся, не смяшы людзей. Ідзі, і я пайду з табою. І сам, калі табе трэба. Сабастыян з Паўлам адвялі Матвея назад, на вачах у Матвея блішчэлі слёзы. Выціраючы іх каравым рукавом, Матвей стараўся давесці: «Айце, браткі, мне крыўду выказацца, а Бастыян, да я выкажу перад усімі людзьмі, хачу сказаць не то, што... Дядька Павел, пусти! Сабастыянка, братка, куды ты тягнеш мяне? Ну чаму ж сам ніколі ў крыўду не падаешся? А брат, по-твойму, павінен загінуць, ці што? От ты які! Няхай жа людзі ведаюць, ты не па-братску робіш, ты гад! Матвейка, ідзі, я цябе дадому завяду. Ідзі спаць ляж, Сабастыян! Тады пачуліся галасы з усіх бакоў. Пасадзіце яго, няхай падрэмле трохі ды ачухаецца. Дадому яго завесці трэба. Няхай пагаворыць, калі яму так хочацца. Няхай выкажа чалавек, калі патрэбу мае. Нашто яму рот затыкаць? Няхай гаворыць, калі якая бяда ў яго ёсць. Гавары, Матвей. Аднак Матвей неўзабаве ціха ўжо сядзеў на лаўцы каля сцяны. Сабастыян стаяў каля яго, стараючыся сцішыць яго. Чаго ты вскіпеў, дзівак? Калі ты лічыш, што я цябе пакрыўдзіў, то давай у суд на мяне. Калі што з мяне спагнаць думаеш. Суд прысудзіць з таго, хто вінаваты. А то ты, халера, цябе ведае, чаго ты хочаш, што ты мяне абармотам робіш перад усімі людзьмі. Ну, чаго ты ад мяне хочаш? Дурань. Брат, ты абармот. Ты гавары больш выразна. Ты багацейшы. А ці памог ты, калі мне? Ну, не крычы, гэтак няма чаго. А мне, калі хто памагаў? Калі на тое пайшло, я табе скажу толькі адно: багаты беднаму ніколі таварышам не будзе. Сабастыян, брат.
А тым часам Павал стараўся ўсіх перакрычаць, даводзячы аб сваёй крыўдзе. Тады Алесь стукам рукі па стале сцішыў агульны шум і непарадак галасоў. Вакол стала цішэй, і нават Сабастыян з Мацвеем панізілі свае галасы. Тамаш зноў пробаваў растлумачыць, чаго ён сабраў сход, што яму было загадана збіраць, аднак жа ён не скончыў растлумачванне свайго, бо Алесь, не слухаючы, мацней за яго сказаў, аб чым будзе сход. Раней перад гэтым, кагадзе вакол вяліся гаворкі, спрэчкі аб тым, пра што павінен быў гаварыць сход. Нават сам Тамаш, калі адыходзіўся ў бок ад стала, даводзіў, што якраз цяпер самая пара пачынаць работу. Да зімы яшчэ можна паспець, а тым часам якраз і каморніка можна затанна дастаць. Якраз тут нейкі практыкант жыве, яшчэ месяцаў са 2 будзе жыць. Тады гаворкі пра гэта вяліся моцна, але няпэўна. Цяпер жа пачалі гаварыць адзін аднаму цішэй, але цвёрда і ўпэўнена. І хоць даўно ўжо самай вясны нагаварыліся пра гэта, аднак і цяпер здавалася, што толькі пачулі пра гэтую справу. Усё пачалося нанава. І вось пасля таго, як Алесь прагаласаваў і большасць галасоў паказала, што ўсю прыбалотную зямлю трэба перамераць і перарэзаць, тады падняў галаву Мацвей. Твар яго быў узбуджаны. А я магу сказаць, што гэта толькі згуба і больш нічога. Чаму? Бо каморнік дарэмна мераць не будзе. Дык багатаму, чорт яго не возьме, табе Сабастыян, якое ліха адходзіць. Ты памятаеш, як Наталя памерла? Дык у цябе дошчак поўнае застрэша. Добра табе было выгаворваць мне, што я пальца не прыклаў да пахавання сястры. Мала ты, тады патрубіў людзям? Калі гэта было? А у Юліка, як гумно перакрывалі, людзі чулі. А ты чуў? Я ўсё роўна, як чуў, Юлік яшчэ, здаецца, ніколі не хлусіў. Можна зараз жа пайсці да Юліка, ён пры сведках скажа: «Хадзім да Юліка». Алесь і нават Тамаш сцішалі іх, аднак Мацвей паспеў выказаць: «А мне, як сабе хто хоча, а я дык скажу кожнаму ў вочы проста і адкрыта. Чорт яго тут усім выстарчыць. Яшчэ нейкі каморнік з'явіўся, яшчэ і яму плаці. Тут гэта назнарок падстроена багатырамі. Калі ён дасць колькі рублёў, дык гэта яму як пугаю па вадзе. Ды разам з сабою беднякоў адну кучу згалабурдзяць, хочуць на чужым карку ў рай уехаць. Хваробы! Я такі чалавек, для мяне родны брат, не братка, калі ён мне не спагадае». Нягледзячы на стук Алеся кулаком па стале, Сабастыян падняў ляман: «А чаму гэта ты забыўся на тое, што я табе памог коня купіць, а? Чаму гэта ты забыўся? Той конь здох, от што? Але ж я табе памог яго купіць. Шкадаваў, памагаючы. Дык от конь доўга на свеце у мяне не папарыўся.
Каб ты ад шчырага сэрца памагаў мне, дык я і дагэтуль рабіў бы гэтым канём. Тамаш, седзячы збоку на лаўцы, схаваў пальцы рук у рукавы і зарагатаў. Рогат пачаўся з усіх куткоў. Тады я лезь глядзеў і слухаў Мацвея. Сярод такіх людзей не выжывеш, гэта не людзі, а азіяты. Каб чалавек канаў, ніхто табе не паможа. Яшчэ рады будуць, каб іх Бог даў скрышыла ўсіх да аднаго. Каго гэта? Пачуўся голас. Мацвей панізіў голас, але не спыніў гаворкі. У людзей, калі адня дык радня, ад яе можна помачы чакаць. А ў мяне дык усе жывуць сабе, маюць хлеба і да хлеба, а я хоць прападай. Нават хворую Наталю хацелі мне паручыць. Я гэта перад усімі людзьмі скажу. Ніхто табе яе не прыпаручаў, бо яна да цябе і не пайшла. Ты ж яе раней пары забіў бы. Мала ты яе пабіў з моладу, а ты цяпер біў яе. Брэшаш. Людзі могуць сказаць, брэшаш. Я не брашу. Мала яна, жывучы ў цябе, папа туляла за вуголлю, а ад добрага брата туляцца не будзе. Каб ты быў людскі ды добры, дык яна і дагэтуль жыла б. Дык, па-твойму, я яе ў магілу звёў, ці што? Ты яе не звёў. Але яна ж яшчэ жыла б, каб ёй добры догляд. То чаму ж ты не даглядаў, калі ты мяне ўпікаеш, што сухотлівая сястра без догляду зайшлася? А чым я мог яе дагледзець? У мяне не было ёй чым правіцца? Ну дык што ты маеш да мяне? Маю і мець буду. Тут умяшаўся Павал, трасучы белаю барадою, пагойдваючыся здаровымі яшчэ сваімі плячыма, ён падышоў да Мацвея. Вочы яго гарэлі вострым агнём невыказанай крыўды, і губы трасліся. Ён упёрся барадою ў грудзі і ад спяшання, не дагаворваючы да канца слоў, сказаў: «Што ты самастыянна вінавоціш? А сам ты што? Шмат ты зрабіў Наталлі добра. Колькі ты яшчэ яе добра спажыў? Ах, гад, абармот! З якога гэта часу вы в одну дудку граць пачалі? Всё добро засталося в Сабастыяна? Нават не даў мне старога картовага Наталінага каптана? Калі б жонка моя не знасіла, дык дзяўчына гусі ў ім пасвіла б. А ён магнат насупроць мяне, дзедзіч старога каптана пашкадаваў мне, брату роднаму. Каб яму Бог здароўя пашкадаваў у чужой справе. І ты, асэсар, знайшоўся над чужою душою камандаваць? Дык і ты, майстар, табе душа не баліць, калі маё дзіця мерзне. Калі летасцю замаразкі мой хлопец
адмарожваў ногі, бегаючы босы, дык цябе гэта мала абыходзіць? Няўжо ж ты хочаш, каб я твайго хлопца абуваў? Дык і не лезь у чужую справу. Тут Матвей скрывіў набок твар, левы куток губ ад'ехаў уніз, і ён пачаў плакаць. Слёз у яго было мала, толькі чырвань з'явілася вакол вачэй, і ён некалькі разоў чмыхнуў нос, гаворачы: Наталька, і на тым свеце не дадуць, гады, поляжаць табе спакойна. Нават чужыя абармоты косці твае варушаць. Як на гэтым свеце не было табе спакою, так і на тым паляжанне табе не даюць, каб ім Бог шчасця не даў. Раптам Сабастыян, расчуліўшыся, далучыўся да Матвея, сам недалёкі ад таго, каб заплакаць. Жыла, гаравала, працавала і памерла, ліха ведае як. Матвейка, хадзем дадому. Нехта недзе ўздыхнуў, нехта засмяяўся, і вакол была цішыня. Вялікі сход маўчаў, толькі зрэдку чуўся шэпт сярод людзей. Вечар быў ціхі і лагодны, спакойная змрочнасць яго прыпала да акон, за вокнамі чуўся гэты спакой. За вокнамі над апусцелым поле, праз вокны відаць было, неба ўзняло некалькі малых і чырванаватых хмар, на захадзе краі іх яшчэ ледзьве прыкметна залаціліся белаватымі колерамі, і сплывалі яны за рысу зямлі і неба. На фоне іх вырасталі чорныя вялікія дрэвы, і драмалі яны чула і радасна. Нейкі час на сходзе маўчалі, пакуль патроху зноў не ўзняліся гаворкі. Алесь нанова павёў сход. Сход цягнуўся да самай поўначы, пад поўнач жа моцна стукалі яблыкі, ападаючы з дрэў. Моцна грукалі коні ў хлявах, жуючы і тручыся аб сцены і жалабы. Востра пахло ўсё. Сход разыходзіўся шумней, чым збіраўся. Мацней ад усіх чуўся голас старога Паўла. Голас быў прарэзлівы і ўзбуджаны. Як мы мучымся, дык не дай Бог, колькі на ўсё трэба будзе выстарчыць, дык ой. А ён яшчэ, гэта ж падумаць, заяўляе, каб кожны па рублю даў, капелю пажарную зрабіць ці наняць, чорт яго душу ведае. Музыкі ўжо захацеў, каб ён душою заграў. Ці даўно без хлеба сядзеў. Хто гэта? Ах, гэты жэўжык Мартынюкоў. Дадумаўся ліха яму па рублю з гаспадара. От абы здзерці, выдумаў. Калі ж ён гаварыў пра гэта? А ў тую нядзелю, як спіскі рабіў па хатах ходзячы, у кожнай хатце плёў, пакуль я яго не аблаяў. І сягоння всё каля стала пакручваўся, думаў, мусіць,
ушчаць работу гэтую сваю. Няхай бы ушчынаў, трэба было б асекчыць дурня гэтага, а? Тут хлеба няма, яму капеля. Музыкі, я ж кажу, захацеў. Вясёлы голас заўважыў: ды ўжо калі сядзіш галодны, то тады і музыка добра, забываеш на голад. Тады яшчэ адзін голас пачуўся: а за граніцаю, калі ў каго нястраўнасць, дык лечаць музыкаю. Проста над вухам у яго рэжа музыка, дык, кажа, ліха яму, так адразу ў жываце ўсё і ператравіць. Ну, добра, а калі прыйдзецца часамі так, што ў душу кавалка хлеба не ўбіць, то таксама з музыкаю пхаюць сабе ў горла? А чорт яго ведае. Ты ж быў там, ты ж павінен ведаць. Чорт яго ўсё ўведае. Свет вялікі, а галава малая, да і тая ўсяго адна. Раптам пачуўся Тамашоў голас: хлопцы, а каб гэта і сапраўды музыку сваю завесці? Заводь! Хто табе не дае? Пайдзі ў Шалавічы, там, кажуць, вельмі капеля лоўкая. Наймі, ды і няхай сабе граюць табе. Ляж на палаткі, паплёўвай у столь, ды і слухай. Хе-хе, от выгаду мецьмеш. Тамаш больш не гаварыў. Толькі калі цвёрды і заклапочаны голас Алеся у 10-ы раз пачаў даводзіць неабходнасць перамеркі зямлі, Тамаш памог Алесю. Я вам, хлопцы, давяду гэта прыкладам. Справа была ўлетку, а вядома, ўлетку ноч, як у зайца хвост. Калі твоя галава чым вельмі забіта, то ты яе і не прыкмеціш. Я ўстаў быў яшчэ на рассвітанні, а дзень тады як год, так што часу было на ўсялякую работу хопіць. Ну, устаў я гэта сабе на цямочку, яшчэ нават сцежкі пад нагамі не відаць. Голас яго доўга гучэў. Пасля ён адзін ішоў свой далёкі канец вуліцы. Ступаў ён цяжкімі ботамі сваімі цвёрда і няроўна, моцна асядаючы плячыма у такт сваім крокам. Шырокая постаць яго сіратліва варушылася на змрочным фоне вясковай ночы. Напроці сваёй хаты ён прыпыніўся, пачухаў шыю і пайшоў да студні. Выцягнуў вядро вады і, разліваючы на дубовы зруб і сабе на боты, доўга піў, прыпаўшы губамі да халодных клёпак слізкага вядра. Вада плюхала моцна і доўга. Пасля, як пайшоў ён, вядро, гойдаючыся на жэрцы, стукала аб зруб, і гэта былі адзіныя зыкі безутрапёнай ночы. Вецер плыў з надхмарнай вышыні. Шырокасць і напорнасць яго весяліла сэрцы. Весялілася і зямля ў пустэчах палявога ржышча. Каля кустоў птушкі ўзнімаліся і гойдаліся ў неабдымным імчанні паветра. Сінія далягляды былі маўклівымі і думнымі, як і той дзень, шумны толькі ветрам ды жоўклым лісцем на кустах і сухім, раскіданым па траве пад імі. Аўсянае ржышча хмурна жаўцела,
зелянілася густым каліўём згрызенай травы і палявога зелля. Дарэшты высыхаў апошні авёс, мала яго засталося на полі, і мяцёлкі яго шумелі суха і сіратліва. Коней цягнула да гэтых прывабных мэтлікаў. Ападаў ветравы холад, цяплела надвор'е. Аднак жа ветер густа халадзіў цела, і Матвеяў Юрка утульваўся ў свой кажушок. Ён стаяў пад жоўтаю, выгінастаю крушынаю, тонкаю і малою, і глядзеў на поле. Дробнае лісце сыпалася на яго. Тамаш, грузны і раскудлачаны, сядзеў каля кустоў, курачы з вечнага свайго вішнёвага папяросніка. Моцна адхаркваўся і пляваў на траву. Вецер шавяліў яго бараду і развіваў сіні дым яго папяросы. Прачышчаючы саломінаю папяроснік, Тамаш жартаўліва сказаў: «Дзе ты, сынку, каўнер свой падзеў?» Моцна пацягнуўшы чырвоным ад ветру носам, Юрка адказаў: «Чорт яго ведае, недзе адарваўся. Трэба прышыць, сынку, бо кажух без каўнера ўсё роўна як певень без хваста. І так даносіцца, стары ўжо». Юрка павінаватаму усміхнуўся. Тамаш паджартоўваў: «Што ж ты без каўняра ходзіш? Скажы, няхай табе дома прышыюць. Як жа ты так да дзяўчат ходзіш?» «Я яшчэ не хаджу». «Чаму ж ты не ходзіш?» «Бо яшчэ не вырас». «І, дзівак, я ў твае гады бывала, дык уго! Колькі табе год цяпер?» «Я добра не ведаю, здаецца, 12-13. О, дык ты неўзабаве гаспадаром будзеш?» Юрка маўчаў, стараючыся схаваць кулакі ў вузкія рукавы аблезлага кажушка. «Чаму ты такі, сынку, нясмелы?» «Я не ведаю. Хіба я нясмелы? У вас, дядька, запалкі ёсць? На што табе?» «Гэта я хачу агню накласці». «Кладзі, на табе запалкі». Тамаш кінуў запалкі на траву, Юрка ўзяў іх, паглядзеў і сказаў: «Адцырэлі! Якое адцырэлі, калі я іх у кішэні трымаў». Аднак Юрка падсушыў запалкі, расшпіліў кажух, падлажыў іх пад паху. Мільгнула з-пад кажуха пафарбаванае на чорна зрэб'е верхняй сарочкі і жоўтая бляшка вузкага раменьчыка пад пяразкі. Пад кажухом Юрка быў тоненькі і кволы. Але ж твой кажушок выліняў, голы як бубен. Гэта мне і пашылі гэтакі. Дзе ж вы такіх аўчын дасталі? Это старога татавага перашылі. І без каўняра шылі? Не, адарваўся. А я думаў, што без каўняра. Бяжы, сынку, коні адвярні ад аўса. Бач, як знюхалі падлы. Эй, куды каб цябе ваўкі ўклалі? Голас Тамашоў гучна разыходзіўся з ветрам. Сядзеў ён, як моцна ўрослы ў зямлю і траву, шырокі постаццю, узлахмачаны валасамі і адзежаю. Юрка сваім дзіцячым голасам, тонкім і няроўным, адварочваў коні. Ён бег па ржышчы, махаючы аброццю. Коні
тамашоў лепшы, яго горшы, нават зусім дрэнны, на адно вока сляпы, стары і худы, нехаця адскочылі ад аўса, успеўшы, аднак, скубянуць яго. Тамаш весела гукаў: «Дагані, дагані, сын, куды цуглямі па хвасце ўклей!» Юрка дагнаў коні ў кусты, падышоў назад. Тамаш зноў курыў, моцна харкаючы і плюючы. Юрка збіраў ужо лом для агню. Але тут белабароды Павал выехаў на белым кані куставою дарогаю з кустоў. Седзячы на высокім кані, ён сам здаваўся вельмі буйным і здаровым. Барада яго, як і заўсёды, упіралася ў грудзі, узбуджаны твар чырванеў, торкаючы абцасамі зрыжэлых ботаў каню пад чэрава, ён пад'ехаў да самага Тамаша і Юркі. Прыпыніў каня і нарабіў крыку: «Вы думаеце, калі я не ўспеў прыбраць усяго свайго аўса, калі я трохі запазніўся з аўцом, дык думаеце, я так і пакінуў на патраву вашым коням, каб вы іх павывалаквалі? Вы думаеце, я нічога не бачу і не ведаю? Нашто авёс коньмі травіце? Вы сабраліся ўдвух, малы і стары!» Тамаш, не ўстаючы з свайго месца, растлумачыў яму: «Чалавек з цябе! Ну што ты выдумаў? Чо ты крычыш? Что это не бывае, што конь, калі ў патраву ўскочыць? Это ж не назнарок. Что это мы, азіяты якія, што будзем твой авёс травіць? Што ты розуму не маеш у галаве, ці што? Травіш авёс? Ды яшчэ мяне дурным робіш!» І Павал рушыў забіраць коні. Перапалоханы Юрка схваціў свайго коня за грыву і пацягнуў кусты. Тамаш стаў і засмяяўся: «Ты звар'яцеў, Павал, ці што?» Лямант гэты чуўся на той бок вузкай істужкі кустоў. І вось выйшаў адтуль Алесь, абветраны і вясёлы. Пасля выйшаў Сабастыян, пануры, шчыльна падперазаны па доўгім халаце. Яшчэ адзін кульгавы трохі на левую нагу, нізкі, з нядаўна голенаю барадою. Папраўляючы шапку, ён бліснуў шырокаю лысінаю. Алесь смяяўся: «Вы, дядька Павал, все роўна як камандзір, які на белым кані. Толькі нешта вашага войска нідзе не відаць. Што ты з мяне старога кпіш? Знайшоў таварыша. Унь авёс травяць, а я павінен маўчаць? Дабралі розуму. У нас ён, браце, спрадвеку гэты розум ёсць». Тамаш сказаў гэта і ўзрадаваўся новым людзям, што яшчэ выходзілі з кустоў. Юрка зноў стаяў тут, хаваючы рукі ў рукавы. «Дзе ж ты, сынку, запалкі падзеў?» Юрка пашукаў у кішэнях, пачаў абмацваць за пазухаю. «Што ж ты гэта нарабіў? Падняў крык на нас без дай прычыны, і цераз цябе хлопец мае запалкі згубіў». І Тамаш зарагатаў. Але, сеўшы на зямлю, пастараўся заспакоіць Паўла. «От, пускайце, дядька, коня, ды пасеце з намі». Павал моўчкі злез з коня, кульгавы і лысы заўважыў: «Калі бо пакідаюць, ліха ведае на што, снапы на полі, все роўна як назнарок. У людзей дык даўно ўсюды чыста, а гэта выткне з паўкапы снапоў, што няма ніякага разгарнення». Павал, не пакінуўшы яшчэ злаваць, закрычаў: «Мне тваіх парадаў не патрэбна. Я сам ведаю, што раблю.
Калі мне не выпадала гэты авёс раней забраць, дык няма чаго тут мне памагаць языком. Чаго ж ускіпеў так? Хіба я няпраўду кажу? Кручаны нейкі, дай годзе. Ну чаго ты крычыш? Павел спачатку змоўчаў, пацерабіў бараду, падумаў нешта, гледзячы ў зямлю, і паспакайнеў раптам. А ты, Юлік, не лішне тут паказвай мне, як мне маю гаспадарку весці. Я і сам ведаю, глядзі сябе. Я табе і не збіраўся паказваць, і добра рабіў. Кожны павінен глядзець свайго. Добра таму і глядзець, хто можа. А што? Ты не можаш? Папробуй ты з гэтакаю нагою, як у мяне. Па гэтакай назе можна яшчэ жыць. Ты ж, можна сказаць, зусім проста ходзіш. Яна ж у цябе здаўных. Мало што я часам пакульгваць пакідаю, але абы натружу яе трохі, або вільготнае надвор'е, дык проста мне аж да сэрца боль даходзіць. То трэба лячыцца. Трэба лячыцца. Ты думаеш, я сам не ведаю, што трэба лячыцца? Я лячыўся спачатку. Але гэта такая хвароба, што заўсёды трэба яе падлечваць. А ўвесь век лячыцца, дык на гэта трэба быць князем Радзівілам, а не мною, Юлікам Барановічам. Это трэба мець панскую кішэню. Ну, то чаго ты енчыш? Я табе тут нічога не памагу. Ты адно чужое бачыш. Калі я ў сані прыбраў, дык ты мне выгаварваеш, што няма табе разгарнення, што табе свае ўласныя коні трэба пасвіць. Калі я хацеў заняць кагадзе з аўса, свайго ўласнага аўса коні, дык вы ўсе вэрхал паднялі. Ты не спагадаеш, што можна мне не выпадала яго забраць, а сам дык раз'енчыўся тут перада мною. Ты думаеш, адно табе баліць? Всякаму баліць. Не нага, дык якая-небудзь іншая трасца. Ты гэта сам павінен ведаць. От пазаўчора на сходзе, калі я хацеў заступіцца за ўсіх, дык мяне паднялі на смех. Ты ж сам усміхаўся, седзячы ў кутку. Ты думаеш, я не бачыў? А ці сказаў ты хоць слова, каб абараніцца? А ты мне скажы, які гэта ўжо ты там абаронца быў. Ты толькі і абараняў нейкага свайго гусака. А што ж? Ты за мяне не заступішся? Ну, так і не гавары, што ты вельмі ўжо заступаўся за ўсіх. А што ж не? Хто, як не я, сказаў першы, што перамер зямлі — гэта згуба. Гэта і я гаварыў. Хто гэта чуў? Той, хто чуў, той і чуў. Ты думаеш, мне гэты перамер цацка вялікая? Хто асеўся на гаспадарцы, нават гэтыя сцягачы, якім зямлю гэтымі гадамі падавалі, няхай от яны скажуць. Павыраблялі зямлю, паўгнойвалі, а гэта зноў пачнецца нанова, і зноў трасца іх матары кашу завараць. Няма, каб было гэта спакойна, ціха, жыві сабе, рабі. Дык не, а мы дык няхай як сабе хочуць. Ніхто мяне з маёй зямлі не спора, на якой я спрадвеку сядзеў, не маюць права. Цяпер
Гэтакае права, ніхто ў цябе пытацца не будзе. Але цяпер добра кажа, гэтакае права. Дык жа гэта не ўсю зямлю, а толькі прыбалотны клін. Колькі там тае зямлі, больш там з яго таго клопату, чым тае карысці, пакуль яна будзе так ляжаць і пакуль яе не ўлегаваць, як мае быць. Дзе ж вашы вушы былі, як гаварылі пра гэта? Мае вушы былі там, дзе яны павінны быць. Я хоць не чуў, можа, але сам ведаю лепш за цябе. У гэтым будзь пэвен. Юлік Барановіч пачухаў хворую нагу і сагнуў шыю, прыстройваючыся пад кустом. Твар яго быў заклапочаны. Чухаючыся, ён збіў шапку на патыліцу, і высокі лоб, пераходзячы ў жаўтаватую лысіну, абвяваўся ветрам і блішчэў. Ён так ляжаў, упёршыся ў зямлю левым локцем, і раскідаў думкамі, як яно лепш і як горш. Ён паглядаў на Паўла, які так прыкра кагадзе гаварыў з ім, аднак чуў, мусіць, у ім нейкага прыхільніка свайго. Неўзабаве ён заўважыў Паўлу. Горш заўсёды гэтыя сцягачы. Крыўдна, ай, як крыўдна ліха на яго. Панасцягваліся з усяго свету і цяпер камандаваць пруцца. У іншым, можа, дзе якім паскудствам займаўся, па свеце валачыўся, а гэта прыблытаўся сюды, зямлі ўхапіў і ўжо адразу, як роўны з усімі, разявіў горла арудаваць. Што, неправда? Павал сядзеў на траве, падагнуўшы пад сябе ногі, трымаў на каленях аброць і ціха пагойдваўся ўзад і ўперад. Тамаш, зноў пачынаючы курыць, сказаў: «Ён-то всякі з іх цягаўся па свеце, брадзяжыў, але цяпер, як асеўся на зямлі, дык от, будзе сядзець і рабіць. Што ён вінават, што нідзе прытулку не меў? Всякаму жыць трэба. Папробаваў бы ты на яго месцы. Як табе вельмі крыўдна, што чалавек жыць пачаў, па-чалавечы. Ах, як табе крыўдна!» Павал бліснуў вачыма і ўскіпеў: «А чаму гэта, канешне, мы павінны ўсіх у людзі выводзіць? Чаму гэта мы павінны быць такімі міласэрнымі, а? Добра, 2-3. Гэта ж чалавек 20 прытулілася тут, як который хоць блізкі які, а як гэты вонь Канапацкі, дык аж з-пад Смаленску аднекуль прыблытаўся, ці якое яму ліха, чэрці яго ведаюць, што ён рабіў там, можа, сабак лупіў. А што табе, што ён там рабіў? Няхай сабе лупіў, абы не ты. Вот не хапала яшчэ, каб я сабак лупіў. А чаму? Уга, чым кепска. Ёсць людзі, што і з гэтага хлеб ядуць. Згарыць ён няхай сваім такім хлебам. Чаму ж ён адцураўся гэтага свайго хлеба ды падаўся сюды? Зямлі захацеў? Ты гаворыш все роўна, як бы ён і сапраўды сабак лупіў. Ну чаго ты за яго так абстойваеш, а? Чаму яму, канешне, у нас прытуліцца, а не дзе іначай? Ну чаго ты на яго напаў? Я не на яго, я на ўсіх.
У нас зямлі і так не хапае. А гэта яшчэ некага ўспамагай. Тамаш глыбака думна абцёр губы вялікім пальцам правай рукі, змоўчаў. Юлік Баранович пацвердзіў Паўлаву гаворку. Ёсць, вядома. І не было б крыўды, каб ён хоць сядзеў ціха, а то ўсё наверх стараецца выбрацца. Дзе які камітэт, дык ужо і ён там адразу. Ён ужо камітэтчык. Не дай Бог, што за асэсар. Тамаш зноў не сцярпеў. Ну, бо і добра робіць. Ён хоць абзавецца, дзе трэба. Карысць вялікая, што ты ад усякіх, як ты кажаш, камітэтаў рукі атрэпаеш, як ад чаго ліхога. І калі дзе прыйдзецца, дык слова з цябе не выцягнуць, як бы табе цяляты язык аджавалі. А от тут пад кустам або па-за вуголлю, дык ты вельмі ж бойкі. Табе ніхто не ўнаровіць. От ты што? Сам у камітэтчыках думаеш век векаваць? Пачакай перавыбараў. Другі раз у сельсавет наўрад ці пройдзеш. Тады ўжо ты пройдзеш. А што ты думаеш, я дурнейшы за цябе? Ты думаеш, я дзела не павёў бы? Але я маю чалавечую натуру. Я не магу звягаць на кожнага па падвоканню. Таму падатак, таму нядоімка. На чорта мне сварыцца з суседзьмі, навек ворагаў нажываць. Я люблю глядзець свайго, я гаспадар. Ты думаеш, вось адно ты гаспадар знайшоўся. Всякі з нас гаспадар, хто лепшы, хто горшы. А сельсавецтва гэтае для мяне не патрэбна. Як бы я спамогся вельмі ім. Вялікае шчасце лазіць па 10 разоў да яго пад акно, выцягваць яго на сход. Парабка знайшоў, ды яшчэ кпіны строіць. Падзякаваў бы, зараза. Дзякуй табе. Тамаш падняўся і пайшоў у кусты. Алесь засмяяўся, паглядаючы на Барановіча. Павал весела кіўнуў яму. Зазлаваў, што яго гаспадаром не назваў. Ён то гаспадар, на яго няма чаго сказаць. Хто на яго што кажа, але вельмі ўлазіць, куды яму не трэба. Унь гэтыя камітэтчыкі, як улез, дык і гаварыць не даецца. Такі ўжо адразу пралентар стаў, што хоць ты перад ім вазьмі ды скачы. Гэта ж ён Мацвею, Сабастыянаваму брату, выстараўся 6 пудоў аўса. Дык той не так пасеяў, як канём скарміў. 6 пудоў? 6! А можа, нават і больш яшчэ і зусім? І аддаваць не трэба. Юрка выйшаў з кустоў і стаяў збоку каля іх. Ён змёрз і ўсё чмыхаў сваім малым пачырванелым носам. Сваім дзіцячым, няроўным і танклявым голасам ён умяшаўся ў гаворку. Ад холаду голас яго быў яшчэ танчэйшы. Ды не! Тата канём скарміў усяго пуд аўса, можа, нават і менш, а то ўсё пасеяў, я сам бачыў.
Маўклівы цяпер Алесь глянуў на яго, мужчыны не звярнулі на яго ўвагі. Павал гаварыў: якое ім ліха адходзіць? Робяць мала, клопату ў галаве нямнога, а ты ім давай. Чаму не? Уга! Гэтакім пралентарам і я магу зрабіцца. Што гэта? Дрэнна гатовае браць? Ха-ха! А хто ж табе вінават, што ў цябе не гаспадарка, халера ведае што? Што ты сваю гаспадарку да торбы давёў, а? Гультаёў на свеце колькі хочаш. Памагай толькі кожнаму, давай гатовыя, дык іх табе яшчэ больш наплодзіцца. Узбуджаны Алесь сказаў: Мацвей хворы. Як ён табе будзе гаспадарыць? Ён не так хворы, як рабіць лянуецца, нядбала. Нядбала? Папробаваў бы хто іншы на яго месцы, няхай паскакаў бы. Юлік Барановіч заварушыўся і падсунуўся бліжэй да Алеся. А я не хворы? Я, можна сказаць, на адной назе скачу. Аднак жа гаспадарку вяду. Ніхто не скажа, што горш за людзей. У вас, хлопцы, зараз новабранцамі будуць. Але ж я іх павыгадоўваў, то тады вы яшчэ рабіць маглі, як мае быць. Нашто вы, канешне, ўсюды сябе ўтыкаеце? У вас зусім іншая справа. Павал паспакайнеў трохі і гаварыў спакайней. Ён заўсёды крыўдзіцца, нават да мяне нешта мае. Хто гэта? Мацвей. Яму і брат нядобры, яму ўсе брыдкія. Што ён да гэтага Сабастыяна мае? Што той вінават, што лепш жыве за яго? Здаецца ж, бацькаўшчыну без крыўды падзялілі. Або хоць з гэтаю Наталяю. Тая даўно касцьмі зямлю парыць, а ён усё, каб прымеў, дык выдраў бы вочы Сабастыяну за яе. Ты, кажа, ёй есці шкадаваў, ты яе ў магілу жыўцом увагнаў. Есці шкадаваў, а? Як ужо ён яе накарміў бы. Злітаваўся, агледзеўся, што сястра на свеце была. Знайшоў час шкадаваць, як тая ўжо згніла даўно. Што это вы, дзядзька, над Сабастыянам вельмі апекавацца пачалі? Мусіць, вам шкада, што Мацвей яго крыўдзіць небараку? Павал толькі глянуў на Алеся. По-мойму, дык жыві ты сабе, а брат няхай жыве сабе, дык не. Яму коле ў вочы, што брат багацейшы. Будь сабе ты багацейшы, хто табе не дае? Хто табе вінават, што ты не ўмееш жыць? Каторы год, як на коня, не можа ўзбіцца. Купіць падлу за 5 рублёў, а пасля той здохне, дык ён яшчэ горшага купляе. Быць не можа, каб так ужо дайшло, што ніякае рады. Посядзеў бы без хлеба, а коня ніштаватага прыдбаў бы. От як! Юрка адышоўся да кустоў. Перакінуўшы цераз плячо аброць, ён падаўся на блізкую дарогу, аброслую ў кустах мятліцаю і трыпутнікам. Мятліца паабсыпалася і тырчэла белаватаю травяною саломаю. У глыбокіх каляінах хавалася размешаная калясьмі гразь. Пазвоньваючы цуглямі, ён выйшаў на той бок кустоў.
За паплавамі голае поле злівалася з небам. Неба на захадзе прачышчалася, сінія хмары бурна падалі за чорную рысу далягляду. І там, дзе яны назаўсёды разарваўшыся, імчаліся ў сваё бяздонне, зялёнае сінь неба веяла бязменнай далечынёю. На зямлі было пуста і прасторна. Юрка глядзеў на чорную раллю за паплавамі, гладкую і няўкрытую яшчэ першымі ўсходамі жыта. Падышоў паплавамі да вузкай чыстай рэчкі і раптам заплакаў. У вачах яго стаяў вобраз памерлай летась цёткі Наталі. І паўставала тая горкая хвіліна, калі бацька яго даў бы ёй раз хамутом у плечы. І яшчэ большае нешта выплывала ў памяці. Як пасля бацька тужыў і нудзеў аб гэтым, запрагаючы коня, каб падвесці Мікалая Крываногага на магілкі, капаць ёй яму. У хаце тады і на двары было пуста, усе пайшлі да дзядзькі Сабастыяна наведваць памерлую. Яшчэ злосны твар старога Паўла і жорсткія вочы Юліка Барановіча з'яўляліся ўваччу яго. Глыбокая нянавісць да іх душыла яго. Ён не думаў, а свядома разумеў сэрцам, што ўсе гаворкі чужых людзей надзвычайна далёкія ад усёй той праўды, якая была, ці магла быць ва ўсёй гэтай жыццёвай справе. Мікалай Крываносы сядзеў на прызбе і паплёўваў сабе пад ногі. Глядзеў на раскалочаную калесьмі гразь, дрэнна ўшытыя ў плечы рукавы рудой жакеткі яго неміласэрна адтапырваліся каля плячэй ўсёю тоўсцю самаробнага сукна. Ядлаўцовым пугаўём ён пахвостваў па зямлі каля ног сваіх, левае вока яго, як і звычайна было, прыплюшчана. Пад нагамі яго цвёрдая і прасохлая была зямля, з-пад разломанага тратуара ў два аполкі вылазілі пакалечаныя калівы шчуплай травы. У канцы вуліцы бялела голае поле, і ясныя адценні вячэрняга сонца хмарнага, кагадзе вызваленага з-пад хмар, клаліся на яго радасную прастору вясёлым хараством. Адвячорак рабіўся ясным і халодным. Мікалай пачаў наспеўваць сабе пад нос нешта без слоў, ціхае і доўгае. Па вуліцы ішоў рыжы коня, нізенькі і рухавы. Ішоў няроўна і чухаў шыю пад гаматным каўняром палатнянага фрэнча. Мікалай, а, Мікалай? Чаго ты? Ты не бачыў рыжага пеўня? Не, не бачыў. Ой, дзе ён дзеўся, чорт яго ведае. Пашукай. Коня пайшоў далей, праз хат 4 прыпыніўся каля студні, пачаў піць ваду з вядра, шырока растапырыўшы боты, запэцканыя ў гліну. На вуліцу выткнуўся Алесь без шапкі ў сініх портках. На што ты, Хоня, так много вады п'еш? Нездароўя. Што ж табе? Я не ведаю. Дык гэта ад хваробы
табе вады хочацца. Я 2 гуркі з соллю з'еў. То калі ты хворы, дык скажы жонцы, каб табе курыцу зарэзала. Я курыцы не жадзён. Ты думаеш, я жадзён курыцы? Я цяпер, дзякуй Богу, зарабляю. Добра, што конь пакінуў кульгаць. Зараз зноў пачне, калі будзеш такія вазы велізарныя класці. Ат, не пачне, чорт яго не возьме. Коня пайшоў далей. Мікалай, моцна плюнуўшы пад ногі сабе, падаў голас. Каб ён так жыў, як у яго гэты конь доўга выбудзе, ён яго, як бачыш, згаблюе. Балагольскае сэрца каменнае, ён да коня літасці не мае. Мікалай дастаў з кішэні пачак махоркі, пачаў круціць папяросу. Крывы нос яго чырванеў, вока, і ён больш яшчэ прыжмурыў. Чаму ты, Алесь, так рана сёння коня прывёў? Хіба ехаць куды сабраўся? У сельсавет трэба ісці. Чаго? Каморніка гэтага гадзіць будзем. Это ўжо цяпер? От, якраз цяпер і добра, да снегу, каб скончыць. Наймеце мяне тычкі ставіць. Я затанна згаджуся. Грошай няма. Няхай усякі сваю чаргу адбудзе. Алесь падышоў да Мікалая. Мікалай думаў, ці так маўчаў. З-за вулка ехалі конна хлопцы і мужчыны. Белабароды Павал ехаў паперадзе, наводшыбе ад усіх. Конь яго меў самы шырокі крок. Па самым задзе гойдаўся Тамаш, з'ехаўшы па вострай спіне свайго коня на бок, каб не замуляцца. Шчуплы Юрка ліпеў на худым кані сваім, падкурчыўшы ногі. Хлопцы густою сцяною ехалі на конях. Голас аднаго з хлопцаў быў вясёлы і жартаўлівы. Чаму ты, Мікалай, так вока прыжмурваеш? Алесь весела растлумачыў. Ён думае, на гэты брыдкі свет даволі глядзець і адным вокам. На большае ён не заслугоўвае. Прыехалі далей. Юрка непадалёку завярнуў налево ў свой двор, Алесь збавіў жартаўлівы тон. Праўда, чаму ты, Мікалай, вока прыжмурваеш? Кантужаны быў на вайне. Але ж ты на яго бачыш? Бачу. І здорова цябе кантузіла? Не. У левую палавіну твару зямлёю дало. Яны памаўчалі. Мікалай зноў зацягнуў сваю вечную аднатонную мелодыю, пасля сказаў: чорт яго ведае, от так жывеш, чалавек. Прывыкаеш. Да чаго? Да ўсяго. Быў там, на Горадзеншчыне, а гэта тут. Ну і што? Нічога. Здаецца, тут і радзіўся. Ты жаніцца не думаеш? Ліха яго. Звязацца, звяжыся, а пасля не развяжашся. Ну, пэўна, калі звязацца для таго, каб развязацца, то лепш зусім не. Я каму іншаму, от як табе, дык чаму не? А гэта, дзе я гэтую жонку дзену? Жаніся, кажа, каб дурні не звяліся. Пражыву і так. Лепш, хоць вольны чалавек, куды не глянеш, усюды можаш пайсці. Можа, ты нікуды ніколі і не пойдзеш,
Але табе так здаецца. Душа ў цябе вольная, прасторная. Куды ты пойдзеш? Ты на гэтай прызбе век праседзіш. Мала што праседжу. Але мне жонка не выйдзе і не скажа, даволі табе сядзець. Ідзі рабі, што, або спаць кладзіся. Зноў жа, яно не страшна, што жонка скажа. Я магу без нічые гэтае казкі ўзяць ды пайсці. Але тут уся музыка ў тым, што отже ніхто мне не скажа. Ну, а як пастарэеш, хто цябе тады дагледзіць? Тады тое і будзе. Навошта ламаць галаву пра тое, што некалі будзе? Навошта псаваць сабе сэрца? Што чалавеку трэба? Чалавеку трэба, каб душа была на месцы. От што яму трэба. Калі ў чалавека душа на месцы, тады яму і свет міл. Я лепш пасяджу галодны дзень, але каб я спакоен быў. І каб ніхто мне не мог слова сказаць прыкрага. Ну, добра, а калі ты, скажам, цяпер па чужых хатах прытульваешся, дык гэта значыць, ты маеш спакой і волю? А што? Калі мне гаспадар, што бурка некалі, дык чорт твою матары бяры. Я табе не прысягаў, канешне, жыць у цябе. З гары ты няхай, плюну ды пайду. Адна галава не бядна. От як. Можа, мне калі захочацца пабрадзяжыць. Ну ты я ўстаў, адзеў шапку і марш. І ніхто мне слова не скажа. Жыў жа ты некалі там на горадзеншчыне гаспадаром. Тады тое і было. Я пры бацьках жыў і рабіў, маладым хлопцам быў. А колькі цяпер табе год? А нешта за 35. Ты кажаш, што я туляюся як ветрагон. А от мяне як было кантузіла на пазіцыі. Дык я тады ў першую ж хвіліну і падумаў. Добра, што хоць няма ў мяне нікога, а то сам прападаю. І яшчэ там нехта будзе прападаць з жалю, ды можа ад голаду. Самому пакута не страшна. Страшна, калі хто блізкі пакутуе. Это куды страшней. Я гэта сам па сабе памятаю. Як бацькі старыя у бежанстве ўміралі, а я ваяваў, халера яго ведае за што. Я не то, што хачу, канешне, каб мне хто якую награду даў за тое, што я ваяваў. От, на табе, браце, ты ж кроў проліваў. Але тут крыўда, разумееш? Ты можаш іначай. Сам возьми сабе награду. Бяры кавалак зямлі, прырэжам і пачынай жыць нанова. Ды ўсё гэта не пра тое. Я не пра сябе гавару. Дык гэта ж усім і так вядома, што з немцам ваявалі немаведама за што. От так сабе з ласкі на пацеху некаму. А ты якраз гавары пра сябе. Калі ты загаворыш пра сябе,
Тады, значыць, і пра ўсіх загаворыш. А то ты сам брадзягаю жывеш, а пра іншых клапоцішся. От я ж табе скажу, ты з немцам не ваяваў? Не дарос быў. А Варшаву браць хадзіў? Хадзіў. І можаш сказаць усякаму шмэндрыку, які часам цяпер над табою арудаваць хоча. А дзе ж ты, трасца тваёй матары, тады быў, калі мы галодныя і босыя порах нюхалі? Магу? Дык от, ты ёсць гаспадар тут. Сіла твоя. Ты малады і здаровы, дык табе так і здаецца ўсё. Праўдзіва здаецца, сам будь гаспадаром. А калі няма табе награды, хоць бы, скажам, за тое, што кроў праліваў, дык сам зрабі гэтую награду. Возьмі сабе і яшчэ другому дай. Так гэта, ці не? Ну, думаеш? Так, ну дык от. А я чалавек скалечаны. Што мне засталося? Глядзець, каб душа была не сапсована. Жыць. Ты думаеш, калі я тут з табою разам на сходы хаджу і косячы не адстаю ад цябе, дык я ўсё і магу так, як ты. А ці ведаеш ты, як гэта можа стыць душа, калі сам сядзіш пад смерцю ў загаджаных акопах з галавою аглушанаю пудам зямлі і ведаць, што ў гэты ж самы час канаюць за 1000 вёрст старыя бацька і маці з голаду, з вошай, выгнаныя з хаты, недагледжаныя валацугі. Канаюць, можа, дзе адны сам насаб, дзе-небудзь на сметніку або на бітай дарозе, а сам пасля ўсяго, страціўшы здароўе, не ведаеш, куды падацца. Каб да маіх годы яшчэ здароўе, дык я табе тут горы варочаў бы. Можа, у мяне ад усяго гэтага натура стала іншая, ці, як іначай, усё стала іншым. Людзі бываюць усякія. Ад чаго яны робяцца усякімі? Это тут мы гаварыць не будзем. Вот я цяпер начую у Матвея. Дык я тут табе скажу, што каб яго зрабіць іншым, дык трэба капыл новы. А так нічога не будзе. Так, дык ён табе будзе да канца дзён сваіх так гібець, прападаць, колькі ты яму не памагай, колькі ты яму не давай, усё як вада ў рэшата, як у тхлань, калі ў чалавека капыла няма, такога, які патрэбен. От як. Это я кому хочаш скажу. Што ж ён з малых дзён ніколі не з'еў па-чалавечы, не то што іншае. А цяпер дык ён прывык. Яму самому здаецца, што іначай і нельга. Не то, што ён дажывае веку, а так жыве. Можа, часам ён што і зрабіў бы, як мае быць, дык жа не прывык ён. Тут трэба, каб штурхануць яго, як мае быць,
каб у яго аж душа затраслася. Тады ён табе інакшым зробіцца, на новы капыл яго нацягнуць трэба, бо замаладу, што б ён не пачынаў рабіць, дык усё яму рукі абцінала. Урэшце ў яго і выходзіць, што дзень пражыў, то і дзякуй Богу. Ай, на, куры, Алесь. Пра капыл, дык гэта праўда, што на новы капыл трэба яго нацягнуць. Але разам з ім і цябе. Каб і цябе штурхануў добра, дык і ты страціў бы гэтыя свае мудрагельствы. Мікалаевы вочы бліснулі усмешкай. Чалавек жа без мудрагельства нічога не варт. Не то, што не варт ён, але не цікавы ён. А якое табе цікавасці трэба? Як якое? Чалавек трэба, каб быў цікавым, каб ён быў сам сабою. А што з яго за карысць, калі ён толькі займаецца тым, што мудрагеліць? О, гэтак як я, хочаш сказаць ты. А можа нават гэтак, як і ты. От узяў бы ты кавалак зямлі, ды жонку, бабу здаровую. Што ты б з ёю? Не справіўся? Дарма, што ты вока прыжмурваеш. А ты яшчэ здаровы, цягавіты. Ну то што тады было б? Тады ты якраз на той новы капыл нацягнуўся б, пра які ты кагадзе гаварыў. Жыў бы тады, як мае быць, і забыўся б адразу на ўсе свае мудраванні. Адразу? Нічога не забудзеш. Ты гэта гаворыш, не маючы практыкі. Няхай сабе не зусім адразу. А хіба я жыву не так, як мае быць? Аднаму здаецца так, а другому гэтак. Тут што галава, то розум. Так, цяпер мне вальней. Што табе з гэтае волі? Все роўна далей гэтае прызбы ты з ёю нікуды не рушыш. Далей яна цябе нікуды не завядзе. Я от колькі да цябе не прыглядаюся, дык ты ўсё на гэтай прызбе сядзіш ды плюеш сабе пад ногі. Я ж табе гаварыў кагадзе, не думай ты, што воля толькі ў тым, што чалавек цягаецца па свеце, што паўсвету пройдзе. От я прайшоў быў паўсвету ваюючы. Куды мяне толькі не заганялі. Штодзень то новая сотня вёрст. Але хіба гэта воля была? Седзячы кожны дзень на гэтай прызбе, можна чуць у сабе самую страшэнную волю. Ён некалькі разоў засаб плюнуў пад ногі сабе і зноў пачаў курыць. Пачынала цямнець, рыжы Хоня ішоў назад па вуліцы. Ну што, знайшоў пеўня? Не, прапаў недзе. Хадзі сюды, ну чаго? Хадзі, не бойся, як ты думаеш? Што? От Мікалай гаворыць, што ён вельмі вольны цяпер, седзячы тут на прызбе. Што такое волі свет нідзе не бачыў. Вольны, як у полі ветер, ні галавы, ні хваста. Ну так, як у полі ветер. Дзівакі вы,
абодва. Хоня паглядзеў на Мікалая з крывой усмешкаю. Што это за воля, калі ты часам кавалку хлеба жадзён? Як ты ведаеш, што я жадзён? Ну, гэта гаворыцца, ты зарабі, то ты мець будзеш, каб я жыў. А калі ў цябе будзе жонка і дзеці, то ў цябе сям'я будзе. Тады ты будзеш, як трэба, сталы чалавек, а то ты, Мікалай, жывеш, ой, жывеш сабе і старэеш, гады праходзяць, а як пройдуць, тады не ажэнішся. Што ты мне за свата хочаш быць, ці што? Не, нашто мне быць каму за свата, няхай Бог крые. Хоня пайшоў. Алесь, яшчэ стоячы тут, закурыў папіросу. Мікалай бяздумным вокам сваім глядзеў недзе па той бок вуліцы. Кладучыся спаць, трэба будзе памыць ногі, думаў Юрка, упускаючы ў хлеў коня. І ў варотах хлява, знімаючы аброць у маўчанні перадвячэрняга змроку, убачыў. Вока ў коня маўклівае і глыбокае, чыстае, як крыніца ў поплавах. Пад вокам закарваў жаўтаваты гной. Чаго ты плачаш? — сказаў Юрка. Конь падышоў да жолабу. Абмацаўшы ў жолабе, Юрка заўважыў: адны цырбуны. Павыкідаў іх пад ногі, пайшоў у агарод пад купчастую грушу, узяў бярэмя накошанае сакі. А сака весяліла яго пахам балота. Асеннімі днямі яна не хацела вянуць, была такая ж жывая, як і некалькі дзён таму на балоце. На, еш, — сказаў Юрка, кладучы траву ў жолаб. Конь панюхаў, уздыхнуў, папробаваў жаваць і пакінуў. Не хоча есці, думаў Юрка, дзіва, што ён худы такі. За век зубы свае паз'ядаў. Ён пагладзіў коня па шыі. На седале пад страхою дрымотна абазвалася перапалоханая курыца. Кісла пахла конскім гноем і дрывамі. У варотах запахла хамутом. Зачыніўшы хлеў, Юрка нагнуўся і разглядзеў ногі. Яны былі чорныя ад засохлай балотнай гразі. На левай назе каля вялікага пальца было абадрана абтравяны корч на мяжы і крыху балела. Юрка пайшоў у хату, у сенцах Мацвей падсяваў у рэшаце жыта. Трэба прасушыць жыта, — сказаў ён, — ды заўтра змалоць у жорнах на хлеб. Сёння акалаціў 15 снапоў. Трэба будзе абмалаціць больш, ды ў млын завесці. Чорт яго ўсё зараз паробіць. Хаця, каб як на насенне паспець, тады ўжо будзем думаць пра млын. А можа, каб нам з вамі хоць акалаціць капу, ды змалоць у млыне, дык было б лягчэй, скарэй. А дзе я грошай возьму на млын? Ты яшчэ малы бацьку указваць, бацька і без цябе ведае. Ты яшчэ не зарабіў. Юрка вайшоў у хату і запаліў газоўку. Цьмянае святло заліло сцены і згусціла цені ў кутках. Дзве малыя сястрычкі яго сядзелі на ложку, цесна прытуліўшыся адна да адной. Чого вы сядзіце апоўнач? Мы думалі, мама зараз прыйдзе,
або тата ўвойдзе і запаліць газоўку. А куды мама пайшла? Мама пайшла да Юзікавай цёці пазычыць хлеба, бо мы не ўспелі на пячы. Заўтра малоць будзем муку. Не стой, Юрка, босы доўга на зямлі, а то скочкі на цябе паналазяць, дык заснуць не дадуць. Не твоё дело. Няхай сабе паналазяць, абы не на цябе. Аднак жа ён не злаваў, хоць і гаварыў так жорстка. Панурая раздражнёнасць толькі была у яго. Словы бацькі «ты яшчэ не зарабіў» мучылі яго. Невыразны боль і трывога клаліся на сэрца, крыўда пачала межавацца ў ім з безнадзейнасцю. «Што ёсць вячэраць?» – запытаў ён. Мама казала, што на лаве ў мыцельніку гуркі ўзбанку і расол. Ён наліў міску расолу і ўкінуў гурок. На стале пад настольнікам знайшоў акраец хлеба і пачаў есці, гойдаючы пад сталом зложанымі нагамі. Маці прыйшла неўзабаве. Яна падышла да стала, палажыла хлеб і сказала Юрку: «Няхай бы ты пачакаў трохі, я звару бульбы, я выгаладаўся. Вы мне бульбы трохі пакіньце ў гаршчку». «А куды ж ты пойдзеш?» Ён падумаў трохі, сказаў: «Да Юзіка». «Юзік дома?» «Дома. Што ён робіць?» «Вельмі я ведаю, што ён робіць. От бачыла, што аціраецца каля ганку. Чаго табе цягацца вечарам? Кладзіся спаць, павячэраўшы, дык здаравейшы будзеш». Ён нічога не адказаў і даеў з міскі расол. «Можа, табе яшчэ падліць?» «Даволі». «Чаму?» «Дурны, еш, дык, ну ды праўся, а то вельмі ж худы. Пачакай бульбы, я не забаўлюся. Тады сабе пойдзеш, яшчэ рана. Ай!» Ён надзеў шапку і свой кажушок, пайшоў на двор. Услед яму маці ціха сказала сама сабе: «Гадуюцца, як парасяты. Ядуць у шапках, Богу ніколі не моляцца. Зараз мыцца пакінуць. Проста аж страшна». Ён пачуў, але пайшоў моўчкі далей. Мацеры ён шкадаваў, тады як бацькі толькі баяўся. На двары каля варот ляжалі зялёныя цырбуны з бульбяніку. Ён абцёр аб іх ногі і падумаў: «Няхай высохнуць, тады ў хлеў кінецца». І раптам забыўся на гэта, выходзячы на вуліцу. Прарэзліва крычалі недзе гусі, скрыпела студні і рыкала карова. Абрысы вуліцы губляліся ў змроку, змрок быў белаваты, сухі, асенні. Асцерагаючыся ступаць, каб не ўразіць абадранай нагі, ён прайшоў некалькі крокаў, мінуў сваю хату, прыпыніўся каля адчыненых варот суседняга двара. «Юзік!» У адказ нехта коротка свіснуў. «Дзе ты?» «У цэбры ногі мыю. Ідзі, калі хочаш, і ты памый». Цэбр стаяў у глыбіні двара каля саламянай павеці, вады ў ім было да краёў, вада была дажджавая, прытухлая. Юзік сядзеў на непілаваных дрывах, пахнучых мохам і смалою, і боўтаў у вадзе нагамі. У Юзіка быў шырокі твар і сінія вочы. Цяпер толькі шырокі казырок памятай шапкі чарнеў у яго над тварам.
Юрка сеў побач з ім, апусціў ногі ў цэбар. Юзік высмаркаў нос, плюнуў на той бок цэбра і запытаў: «Ваш конь пакінуў кульгаць?» «Не, яшчэ горш. Чаму ж вы яго не прадаеце?» «Ніхто за яго нічога не дасць. Раней тата хацеў прадаваць, а цяпер раздумаўся. Я яму кагадзе палажыў травы з балота. Дык ён не есць, бо ён, можа, на пашы наеўся. Не, у яго зубоў няма. А як жа ён на пашы есць? Ён дзяснамі цісне. Дык яму дзясна як забаліць, дык ён тады так стаіць. Вядома, мяса. А ці гэта праўда, што яму раз хлопцы хацелі хвост адрэзаць? Праўда. Але я схваціў за грыву ды ўцёк з ім. Ды ты нават плакаў. Праўда, Юрка?» Юзікавы вочы бліснулі белым хітраватым колерам. Юрку ў твар. Юрка адвярнуўся і сказаў: «Не!» Але вінаваты збянтэжаны тон голасу паведаміў, што плакаў ён. І раптам абодвум ім стала няёмка. Яны моўчкі кончылі мыць ногі, і Юрка сказаў: «У мяне, мусіць, надрываць каля пальца будзе. Вельмі ж балець пачынае. Я пазаўчора на мяжы нагу аб нейкі корч абадраў». Юзік моўчкі выслухаў і сказаў: «Хадзем куды?» «Куды?» «Куды-небудзь». Пасля, падумаўшы, здагадаўся: «Хадзем у сельсавет». «Чаго?» «Там рэпеціца нейкая ідзе. Хадзем вулачкаю. Калі Хоня дзіркі ў плоце не загарадзіў, дык, можа, можна будзе у ігрушы ўскочыць. Вельмі ж ігрушы, братковы, от смачныя. Я еў». «Калі ж ты еў?» «Мне раз быў Хоня даў». «Хлусіш. Хоня нікому груш не дае. Недзе ускочыў быў, ды налаташыў». «Ей-богу, не, каб я так жыў». І цяпер зноў абодвум ім стала няёмка. Яны ішлі цёмнаю вулачкаю, пахлі гнілыя платы. Юрка сказаў: «Хоня, мусіць, загарадзіў плот. Адкуль ты ведаеш? Бо каб не загарадзіў, дык свінні паналазілі б». «Можа, яны і паналазілі былі». «Не, чаму?» «Бо, мусіць, плот загарадзіў». Каля Хоневага плота яны прыпыніліся. «А што я казаў?» «О, загарадзіў». Стоячы, яны пасвісталі трохі і пайшлі далей. Прэла пад нагамі лісця, плыў пах, густы і вясёлы. Юзік заўважыў: «Каб у нас былі свае грушы, от я папаеў бы». Холодна і спакойна Юрка адказаў: «Яблыкі лепш за грушы. От як у папа яблыкі, тыя чырванабокія вінныя, дык лепш за ўсякія грушы. Ай, вельмі ты еў іх». «Ого, я іх чорт ведае колькі папаеў, нават летась яшчэ». «Летась на іх яблык яшчэ не было. Это ж маладыя яблыкі, кагадзе шчаплялі іх. А для яблані нядобра, калі вельмі рана яблыкі пачынаюць расці. Калі яблыня добра ўмацуецца, дык тады лепш даўжэй радзіць будзе. У гаспадарцы добра,
як у каго яблыні ёсць. Маўчалі платы, чарнелі стрэхі. У меншай палавіне дома ад двара жыў поп. У большай ад саду быў сельсавет. Два пакоі былі асвечаны вялікімі лямпамі. На падлозе насыпаны былі пілавіны, сталы былі пазаліваны атрамантам і голыя. У палітурованую шафу былі прыроблены грубыя дзверы з дрэнна абгаблёваных дошчак. Вялізны замок адцягваў тонкі прабой з двух драцяных сагнутых цвікоў. У пустым меншым пакоі дагарвала ў лямпе газа, у большым хлопцы мазалі насценную газету. Вокны былі адчынены ў сад, ліст паперы ляжаў на стале, удвух размалёўвалі яго. Вакол шчыльна панавісалі хлапячыя твары. Каля дома, у выгараджаным у садзе двары, поўна было хлопцаў і дзяўчат, Юрка і Юзік уціснуліся між чужых локцяў да самага стала. Чорны, як смоўж, Максімаў Петрык спрачаўся. А от я, калі захачу, дык яшчэ і нап'юся. Ніхто мне не забароніць. Я сам за свой заработак. Я сам адзін всю гаспадарку ўпраўляю. Дык каб яшчэ не пагуляць, то ты не крычы тут. Я гавару. Яго адазвалі ў бок, пасля некалькі хлопцаў выйшлі з ім у сад, Юзік і Юрка рушылі за імі. У садзе, узлёгшы на плот, Петрык даводзіў: маладыя гады неўзаметку пройдуць. І не агледзішся. Я праз 2 гады ў новабранцы пайду. А пасля салдат зусім другое. Можа, я тады ажанюся. Дык і меняцца ўсё. А цяпер хаця б пагуляць гэтымі гадамі. Колькі тут засталося гадоў 2 якіх. Ты, братка Клемусь, сам павінен ведаць. Клемуся тут няма. О, дзе ж ён? Клемусь! Спатыкаючыся на няроўнай зямлі, Петрык пайшоў у бок вуліцы, Юрка шапнуў Юзіку: Петрык жа з Макаркаваю волькаю гуляе. Ну, яй-богу, я нават сам бачыў. Што? Як яны вечарам пад ручку ішлі. Ідуць, баючыся, каб ніхто не ўбачыў, а я гляджу з свайго двара. Ёй-богу ж, праўда. Кот турны, чаму ж ты не гукнуў на іх? Або няхай бы свіснуў моцна. Ну, але трэба было свіснуць. Ой, трэба было свіснуць. Клемусь, белагаловы і цыбаты, пералез цераз плот аднекуль з папоўскага двара. Ён падышоў да хлопцаў і ляпнуў Юзіку по плячы. Юзік спрытна вылузаўся з-пад рукі з дробнаю вясёласцю ў голасе. Ай-ай, братка, ну, Клемусь, не чапайся. Клемусь, гойдаючы каленьмі, цесна абцягненымі чорнымі порткамі з прыточанымі ўверсе галіфе, адказаў: я чуў, што твой бацька хоча, каб ты ажаніўся. Юзік пастараўся не зразумець. Хто? Ты? Табе ж бацька казаў, каб ты шукаў сабе якой-небудзь кабеціны. Юрка зарагатаў. Юзік з раздум'ем плюнуў сабе пад ногі. Хлопцы засмяяліся, пачалі гаварыць пра капэлю. Гаварыў Клемусь: нават каб мы пасля, злаўчыўшыся, пачалі вяселле граць, дык на тое выгадалі б. Это каб
адно цяпер купіць струмант. А хто ж тебе граць навчыць? Не святыя гаршкі лепяць. Можна было б на месяцаў 2 наняць якога-небудзь Капельдуткіна. Няхай бы вучыў. Хлопцы зарагаталі. Гаворка пайшла далей. А каб гэта кожная хата дала частку на арганізацыю капэлі, а рэштку дала пажарная дружына, бо наўсёды у яе не хопіць грошай. Нічога там няма. Ну, то і не дай жа ніхто табе. Ткніся адно ў якую сабе хочаш хату, дык пакажуць табе такую музыку, што не рад будзеш. Цябе за гэтую выдумку кожная баба памыямі абліе. Твайму або майму бацьку патрэбна музыка, на чорта яна яму. Ён, мусіць, як маладым быў, дык не вельмі быў ахвоч да яе. Хто? Твой бацька? Мой бацька сам музыкантам быў. Яго ж бацька ў дудку свістаў. Тут жа, кажуць, свая капэля была. Дудкі і 2 бубны. Хлопцы зарагаталі. Чо ж гэта вы, а? Ей-богу. Мой бацька расказвае. Адзін бубен малы, а другі вялікі. Ты думаеш, што твайму бацьку не патрэбна музыка? Грошай у яго няма. От што. А спраў ты музыку, дык ён сам рад будзе. Але ўсё роўна, ніхто табе на капэлю грошай не дасць. Ну, не дасць. А каб гэта нам самім, мы ж самі гаспадары, каб гэта кожны з нас прадаў, можа, хоць і цішком ад бацькі, папудоў колькі жыта, ды самім справіць струмант. А пасля ўсё вярнулася б нам, пачалі б вяселлі граць, зарабілі б. Тамаш і Алесь выйшлі з бакавога пакойчыка сельсаветам. Грукаючы ботамі па сашморганых дошках ганка, Тамаш пачуў канец гаворкі і сказаў: «Дык жа ты граць не ўмееш, смаркач ты. Папрашу, дзядзька, цябе, каб ты наўчыў». Ты хочаш, каб я цябе граць вучыў? Чаму іншаму? Дык я магу, а граць, дык няхай ужо цябе які іншы махальнік навучыць. І разам з Алесем убіўся ў кучу хлопцаў. А чаму ж ты, дзядзька, мяне іншаму можаш навчыць? Чаму іншаму? Ха-ха, дзівак. І густа адхаркваючыся стаяў, курыў. Максімаў Петрык падышоў з боку вуліцы, клемусь гаварыў: «Дык давайте, хлопцы, ну, складомся». Тамаш сказаў: «Складомся ды вып'ем». Клемусь адказаў: «Куды табе, дзядзька, піць з намі з гэтакаю блазнотаю? А чаму не? Уга!» І памаўчаўшы дадаў: «Даўно я не піў, ей-богу, ужо месяцаў са 2 будзе. Хочацца выпіць, ей-богу». Ну, то чаму ты, дзядзька, не вып'еш? Часу няма. Это такая справа, што калі выпіў, дык за работу пасля не возьмешся. Это хіба, каб калі святы дзень падабраў. Ды і сказаць, і кампаніі няма. От што.
тыя ж усе, абы вып'е, дык адразу або пачне цалавацца лезці, або біцца, а найчасцей дык усё крыўду сваю выказвае. А тут як ты з ім цалавацца будзеш, калі на іншага і на цвярозага гадка глянуць. Няхай ён прападзе, няхай ён. Клемусь зноў пагойдаў каленьмі і сказаў: ну то як будзе? Будзем складацца ці не? Раптам ён заўважыў: Юзік, малы і смешны, тут у Тамаша пад локцем пробаваў зацягнуцца на поўныя грудзі махоркаю. Клемусь сказаў: а, браткі, сам як вож, а папяроса як дручок на губе ляжыць. І зацягнуў высокім голасам: над зялёнаю лукою ходзяць мухі талакою. Тамаш падумаў, сказаў: от у мой час песню спявалі. Якую? Эх, мой Божа, сівы конь стаіць. А якая гэта песня? А это значыць, паехаў хлопец ваяваць, а яго забілі. Дык конь адзін без яго прыбег дадому. Больш 1000 вёрст бег, а дадому трапіў. Прыбягае ён дадому, бачыць, вароты зачынены, у двор не ўвойдзе. Ён пацёрся мордаю в акно, а маладая жонка таго хлопца, з якой ён пажыў усяго 1 дзень, не пускае таго коня ў двор. Кажа, калі ты хоць ні жывога яго не прынёс дадому, дык няма табе месца больш тут. А конь разумее ўсё, ды, вядома, расказаць нічога не можа. Так стаіць і нудзіць, хоча заплакаць, ды слязы не можа выпусціць. Так і стаяў увесь час каля зачыненых варот, пакуль тая маладая ламала рукі на ганку стоячы. Ну, а далей што? Далей у песні нічога не гаворыцца. Ну, ды от і спяваецца: ах, мой Божа, сівы конь стаіць. Тамаш выдзьмуў спрытна з папяросніка недакурак, Клемусь зноў зацягнуў: над зялёнаю лукою ходзяць мухі талакою. За радасным захапленнем усе, хто быў тут, гукнулі: пад гарой на гары, таўкуць кашу камары, ай ф'ю! Тамаш паварушыў плячыма, уткнуў галаву ў грудзі і пайшоў раптам адсюль. Мінуўшы браму, заспяваў ціха. Той прымчаўся конь дадому. Ах, мой Божа, сівы конь стаіць. І ішоў далей, аглядаючыся, каб ніхто не ўбачыў і не пачуў. Юрка адышоўся ад брамы і, слухаючы, раптам прыпомніў і ўявіў. Вока ў кульгавага коня глыбокае і не міргае ў ім затуманены смутак. Адышоўся яшчэ далей, палажыў бараду на сукаватую жэрдку нізкага плота і запаліў у вачах агні,
ад страшнай навалы вострага смутку. Алесь быў у вялізных ботах і палатняных портках, пафарбованых на чорна. Тамаш у сваёй рудой вопратцы на кажусе і босы. Калошы кортавых портак былі падвязаны. Зноў быў вечар, зноў было хмурна. Яны ўдвух сядзелі ў полі на мяжы, утомленыя аглядам балота і поля. Тамаш гаварыў: «Самае горшае, дык гэта, што каторую пору на боты ніяк не ўзбіцца. Проста аж надакучыла кожны месяц правячы іх. Няхай іх немач. Зусім распорваюцца падлы. А гэты трасца яму хоніў швагер, падвёў. Я яшчэ пазаўчора занёс іх яму. 2 латкі трэба паставіць, дык ён яшчэ і сягоння не зрабіў, а? Ой, трэба будзе на зіму як-небудзь агораць, ды галоўкі прыставіць. Халявы ў іх яшчэ добрыя. Халявы ж, я кажу, добрыя, салдацкія. Ён прачысціў саломінаю папяроснік і гаварыў больш. Это каб на зіму валёнкі справіў. Раней дык я мог і ў абы якіх ботах зімаваць. А гэта ўжо лета зімою чую. Не тое. Не то, што мне ногі карчанеюць, не, але абы хоць чуць прабярэ холадам, так проста нейкая ліхаёй слабасць нападае. Леташнюю зіму пад вясну я ў лесе прамок быў. Дык дома вечарам адразу ногі самлелі былі. У каленях пачало ламаць. Што ж, браце, гады? От я стараюся тут з табою. А наўрад, Господі, і я прычакаю ўбачыць усю гэтую фармальную перастройку, ей-богу. Але отварушыся, весялей жыць. Унь, той лох, каб забараніць грузіць коровамі, дык там сенажаць буяла б. А то чорт яго ведае што. Праўда ці не? Але з нашым народам нічога не зробіш. Няхай яны паправальваюцца скрозь зямлю, гэтакія людзі. Чаму ты, Алесь, не жэнішся? Можа, ажанюся? На якое ліха ты чакаеш? Ты ўжо сказаць у розуме. Прызвы адбыў. Ды якія к чорту прызвы? Напаваяваў, можна сказаць, у сваю ахвоту. І гібееш так без жонкі. От яшчэ год, яшчэ 2. Дык жа ты тады да марцовых кавалераў дарасцеш. А колькі табе год? 27. Ну, от, бачыш, цяпер жа табе заводзіць гаспадарку і жыць за пане мой. А што ты без бабы? Ты без бабы ў хаце, ні госць, ні гаспадар. Праўда ці не? Я гэта і сам ведаю. Мала ведаць, трэба дамагацца, раз ты чаго хочаш. На гэтым свет стаіць. І стаяць заўсёды будзе. Дык тут жа гэтакае дамаганне.
Взяў, ажаніўся і скончана дзела. Жаніся, а то гады праходзяць. Маладыя гады пройдуць, тады не вернеш. І час такі, пакуль што спакойны. Я вот думаю, каб быў я малодшым, дык я тут бы цяперашнім светам. О, чорт ведае, чаго нарабіў бы. Я вот і цяпер думаю, трэба будзе зімою зрабіць алейню. Калі ўжо, як той казаў, ні сконт рады не будзе, дык падгаварыць мужчын ды скласціся. Я пра гэта ўжо думаў. А ты, браце, жаніся. Ты, можа, пакрыўдзішся, што я ў твае справы умешваюся, але я скажу. Я чалавек стары, маю практыку, дык яно, можа, і можна мне гаварыць табе. Ты ўжо от другі год валаводзішся з Барановічаваю гэтаю дзяўчынаю. Дык я табе скажу, што даволі табе з ёю ўжо важдацца. Бяры ты яе замуж, а то яна дзяўчына зграбная, трохі вучаная. Дык глядзі, каб ты яе з рук не выпусціў. А я табе, дзядзька, калі ўжо на тое пайшло, таксама шчыра скажу, як старому чалавеку, што я вясною ўжо быў намерыўся браць яе, але яна сама ўсё адцягвае. А што? Не казаў я, што? Што ты яе гатоў з рук выпусціць. Яна сама сабе верыць і не верыць. Што ж, яна там трохі навучылася ў горадзе, дык ёй цяпер здаецца, што свет гэта не свет, а яна гэта не яна. Яна і за цябе згодна пайсці. І разам з тым некага іншага чакае, от як. А цяпер каморнік гэты у іх закватараваў. Мераць пачне праз тыдзень, а з'явіўся ўжо учора. За месяц ён работу скончыць, тады паедзе, але ты глядзі, каб ён і за месяц гэтую дзяўчыну з розуму не звёў. Возьме ён яе ці не возьме, а з толку збіць можа. Сёння днём стаялі яны пасярод двара і смяяліся, гледзячы адно на аднаго. Як ішоў я вуліцаю да цябе, дык бачыў. Устрывожаным голасам алесь запытаў ён у Барановіча, закватараваў. У Барановіча? Я табе раджу, як добра, калі не хочаш страціць дзяўчыну, дык адразу ж скажы альбо так, альбо сяк. Бяры яе да сябе зараз жа, а яна сказаць, дзяўчына добрая, няма што на яе казаць. Абжывецца, абсталее, дык і гаспадыня будзе добрая. Яна і цяпер сталая, я не кажу. Дык от пара гэтую самую алейню. Што ты на гэта скажаш? Трэба падумаць. Тут лішняй думаць няма чаго, толькі што грошай няма, і нідзе ты іх, мусіць, не выкалупіш. Чуў, які крык быў, калі давялося на каморніка збіраць, які гвалт. Я ж кажу, што трэба падумаць. Цяпер то ты зусім з іншае прычыны думаць не можаш.
З якое ж? З-за дзяўчыны гэта я ўстрывожыўся. Як бо яна завецца? Ганна завецца. Слухай мае парады. Ты з бацькам яе гаварыў? Не. А сам ён ведае? А хто яго ведае, мусіць? А ўрэшце ліха яго бяры, як сабе хоча. За пасагам я не ганюся. Ну, ён і пасагу дасць. Няхай дасць, калі хоча, я возьму. Сёння ж вечарам пагавары з ёю. Хадзем. Ты выбачай, браце. Яны пайшлі уздоўж паўз мяжу. Тамаш сказаў: у босыя ногі ржышча колецца, халера. Трасца яму, ботаў не правіць, ну. Трымае трэці дзень. Алесь ішоў паперадзе і маўчаў. Шумелі заспакоена кусты пры дарозе. Вецер плыў і плыў, моцна пах ядловец на ялавіне. Ціха было і хмурна. Тамаш яшчэ сказаў: у ногі холадна, ліха яму. Алесь маўчаў. То чаго ты занудзеў раптам? Я не занудзеў. Што ж я не бачу? Я думаю. Пра што ты думаеш? Пра ўсё. От, здаецца, і ўсё добра. Робім, нанава пераробліваем, усё як мае быць. Раптам з'явіцца нейкая прычына, дык усё іншым можа здацца. Ты гэта пра бабу. Не то, што пра яе, плёнь ей-богу. Што ж ты за хлопец? Не можна так маладому хлопцу. Эх, ты, свет цяпер настаў. Людзі пайшлі. Хлопец павінен быць казаком, калі давядзецца, каб і на кані, і пад канём мог арудаваць. Я ўсюды быў. Ну, ты глядзі весялей. Пыльнаю дарогаю падышлі яны да мястэчка. Тут было зацішней і цяплей. На вуліцы зморшчаныя лісці клёнаў суха шараваліся пад ветрам аб зямлю. Юлік Барановіч устаў досвіткам. Да рассвітання было яшчэ далёка, ён паволі, стараючыся не стукаць, усцягнуў на ногі боты і накінуў на плечы парваную вопратку. Ад печы ішло цяпло на ўсю кухню. Было душна. Ён падышоў да печы і пацікавіўся. Прылажыў руку да печы і падумаў: мусіць, на дварэ цёпла, калі печ за ноч не астыла. Вецер сціх. Не чуваць, каб шумеў гэтак, як учора. Жонка пачула, як тупаў ён на кухні, моўчкі пачала ўставаць. Запаліла лямпачку, паставіла на прыпек. Хіба адчыніты комін? Сказаў ён. Нашто? Горача вельмі. Яна адчыніла комін, выцягнула з-пад лавы кош бульбы, стала абіраць яе. На сцяне чарнелі хамуты, густа пахлі дзёгцем. У хаце нехта заварушыўся, моцна зашумела салома ў сенніку. Ён падышоў да хатніх дзвярэй і паглядзеў. Каморнік, лежачы на ложку пад акном, чухаў над вухам даўгаватую сваю галаву. Святло кухоннай лямпы падала на яго чырвонаю істужкаю праз адчыненыя дзверы. Убачыўшы гаспадара хаты, ён перавярнуўся на другі бок тварам да сцяны,
моцна кашлянуўшы. Юлік Баранович хацеў нешта сказаць яму і не сказаў. Сярэдзіны хаты вярнуўся назад у кухню, падышоў да жонкі, зашаптаў над яе галавою: «Ты наглядай за імі». «За кім за імі?» «Ну, за Ганнаю і за ім». «А што я сама не ведаю, ці што?» «Ну, дык я ж і кажу, наглядай, каб, барані Божа, чаго не выйшла. А так, дык няхай сабе гуляюць. Можа, ім і суджана». Жонка, моцна ўздыхнуўшы ад сваёй жаночай прывычкі, сказала: «А Бог іх ведае, што каму суджана, што не суджана. Хто яго ведае, што ён за чалавек? Мы ж усяго першы тыдзень яго бачым. От нічога. Відаць, ён хлопец разумны і сталы. Это чалавек». Ён павысіў голас, яна спыніла яго: «Цішэй ты, а то пачуе яшчэ. Дай яму заснуць. Ідзі, будзі Ганну». А Ганна таксама, дзяўчына нядрэнная. Няхай папрабуе, знойдзе дзе лепшую. Яна і да работы, і вучаная. Няхай, я ж кажу, пашукае лепшае. Чаго ты раней пары клапоцішся? Клапаціцца трэба заўсёды раней пары. Бо як пара пройдзе, тады ніякі клопат не паможа. Яна ж за лесем усё валаводзіцца. Мала што. На лесь таксама хлопец някепскі. Хто на яго што скажа? Але што ж ён? Просты гаспадар, ды яшчэ і бедны. Будзе за ім увесь век у гнаі корпацца, і больш нічога. Цішэй ты. Паабуджваеш усіх. Чо ты балбочаш, як цецярук? У падпечку заспяваў певень. Недзе за сцяною на дварэ ў хляве, мусіць, следам за ім абазваўся другі. Жонка сказала: «Яшчэ гэты гарлач, каб ён здох, зараз усіх на ногі ўзніме сярод ночы. От горла, выпусці яго вон. Цёмна яшчэ. Пачакай, няхай развіднее трохі». Ён пераставіў лямпу на лаву і выпусціў з-пад печку куры. Пасля сыпануў ім са збанка ячменю. Паглядзеўшы, як ядуць куры, дрэнна бачачы пры лямпавым святле і палохаючыся ценяў, ён пайшоў на двор. Было цёпла і вільготна. Яму даўно з густы пах прэлай восені. Пад нагамі ў дварэ макрэла жоўтае лісце з яблыні. Пад платамі нудзела зелля. Стог саломы бялеў у глыбіні двара за нізенькім плацом. Пачынала развідняцца. За гумнамі белела цёмнае неба, цяжкія дзяругі хмар раставалі, гінулі, і цераз агароды з поля веяла радасцю прасторнай цішыні. Ён падышоў пад гумно, нагроб са стога пярэберак аўсянай саломы, ператрос на таку сенам, занёс каровам. За дашчанаю перагародкаю ў хляве абзываліся гусі, пад нагамі заміналі авечкі. Ён павольна ўпраўляўся паціху, гаворачы сам з сабою і з жывёлаю. Закідаючы каровам трасянкі, ён сказаў: «Ешце, падлы, няма чаго лішняе перабіраць.
Стаўшы вас карміць адным сенам, дык да каляд можна ўсё скарміць. Унь, людскія каровы ядуць чыстую аўсяную салому і малака даюць. Ён адапхнуў з-пад ног авечку і сказаў: «Зараз і вам дам, пачакаеце». Яму весела было, як вакол у суседніх хлявах спявалі пеўні. У конскім хлеве ён агледзеў жалабы, дрэнна бачачы ў змроку і абмацваючы каструбаватыя дошкі. Пагладзіў па шыях коні, падлажыў ім сена, пастаяў каля іх, слухаючы, як яны ядуць. Весяліў яго гэты стук і шум. Усё яму здавалася добрым, толькі нездаваленне было тым, што Мікалаю Крываносу было пераплачана за малацьбу. Лішнія 40 копеек аддаў, думаў ён. Не варта было даваць. Мала што ён звягаў. Так і прайшло. Потом, чорт яго ведае, якую цану здёр. Развіднялася хутка. Лісце і зелля відаць стала выразна. Два высокія клёны каля гумна здаваліся сінімі і мокрымі. Відаць былі на іх яшчэ чорныя камякі сонных варон. Ён павольна хадзіў па прыгуменні, падцягваючы сваю хворую нагу, і ўсё гаворачы сам з сабою. Насыпаючы ў мяшок мякіну, ён гаварыў: «Чэрці яго ведаюць, можа, ён і сапраўды гэту кашу заварвае, гэты хлопец. Што ж, ён каморнік, невялікі лішні пан, сам мусіць з мужикоў, але вельмі скора нешта, всяго тыдзень як жыве, а разам ходзяць. Хіба ён раней якім-небудзь парадкам Ганну ведаў? Що можа быць? Калі гэта напраўду ён, дык няхай бы ішла. Невялікая раскоша пайсці за якога-небудзь Алеся. Ён то хлопец, можа, і нішто. Бацька яго быў рамеснікам, ён да всякай работы здатны. Але ж вельмі галетнік. Пакуль ён на гаспадарку ўзаб'ецца, а гэта не чалавека гатовая крупа. Ха! Пройдзе месяц, рабіў не рабіў, а пенсію на. От, няхай бы жылі здаровенькія. Калі дом, дзе захацелі б сабе пабудаваць, дык я памог бы і грашыма, і коньмі. Няхай бы ішла. А Алесь, напэўна, гэта ён на пасах гоніцца. Ён ужо 2 коней у мяне угледзеў, і жарабіцу 3-ю, ой! Разявіў горла галетнік. І злосць на Алеся, немаведама чаго, пачала апаноўваць яго. І пакуль ён нанасіў з-пад калодзязя цэбар вады, зусім ужо быў злосны на яго. Развіднелася зусім, калі ён, управіўшыся, выйшаў на вуліцу. Цяпер засталося толькі напаіць коні. Ён стаяў напроці свайго двара, глядзеў, як з коміна суседняй хаты ўздымаўся дым, і, не ўзняўшыся высока, ападаў уніз і слаўся па страсе.
Ці не пойдзе дождж, падумаў ён, жуючы саломіну і пакручваючы ў руцэ трухлявы відук, адарваны дзецьмі ад плота. І раптам прыпомніў зноў, што пераплаціў Мікалаю за малацьбу 40 копеек. І тут ён не мог змоўчаць. Ліха яго матары, падла крываносая. Пайду згаджу яшчэ на які тыдзень, няхай малоціць, а пры расплаце гэтыя 40 копеек я з яго вылічу. І ён пайшоў да Мацвеевай хаты, дзе жыў цяпер Мікалай. У хаце было цесна і брудна, не падмецена пасля ночы. На зямлі нацярушана была салома, дзве курыцы грабліся ў ёй, каля дзвярэй застаўлена было кашамі і вёдрамі. Мацвейха абірала бульбу, седзячы на зямлі. Мацвей стаяў над дзеравянаю скрынкаю, поўнаю старых чаравік, падэшваў і абрэзкаў са старых халяваў і выбіраў кавалкі, мусіць, на нейкія ладкі. Дзеці сядзелі на печы, Мікалай на лаве курыў і гойдаў нагамі. «Дзень добры ў хату», — сказаў Юлік Баранович. «Дзень добры», — адказаў Мацвей. «Добра здароўе», — адказаў Мікалай. «Але ж на дварэ цёпла стала», — сказаў Юлік Баранович. «Але», — адказалі ўсе гуртам. Юрка ўвайшоў у хату і паскардзіўся. «Конь нічога не есць». Мацвей паглядзеў на Юрку і даў загад. «Завядзі яго на паплавы, няхай жывіцца. За дзень пад'есць трохі. Толькі не выпускай на вуліцу, а завядзі, бо ён сам усё роўна не пойдзе, падла, воўчае мяса. Дай яму вады». Даваў. Дык ён аднагубы памачыў і не піў. Юрка пайшоў з хаты. Юлік Баранович залажыў рукі ў рукавы і стаяў так пасярод хаты. Заўважыў на стале нож цізорык. Паглядзеў і сказаў: «Які нож, з якімі цацкамі! Это дзеці знайшлі», — заўважыла Мацвейха. «У мяне быў такі самы. Але я ехаў раз улетку, ты згубіў з кішэні. Толькі мой большы быў. Ведаеш што, Мікалай? Трасца яго мотары, 40 копеек будзе дапамінацца», — падумаў Мікалай, прыжмурыў вока. «Можа, ты яшчэ ў мяне тыдзень памалоціш? Хлопцы цяпер у лес ездзяць, а ты патроху грукаў бы. А то мы з табою і ўдвух патроху цупалі б. Мне кулі патрэбны, дык трэба жыта перамалочваць. Ярына няхай застаецца б надалей. Малаціць то можна, але каб ты мне наперад даў грошы. Вельмі ж мне цяпер грошы патрэбны». «Ух, халера ж на яго, які хітры», — падумаў Юлік Баранович. «Нашто ж табе так адразу грошы? Боты шыю новыя. Дык няўжо ж у цябе ўжо на гэта сышло? Адзін душою, табе б, здаецца, можна заўсёды грошы мець у кішэні. Ты ж работу заўсёды маеш. Адкуль у мяне грошы? А ўрэшце, як сабе хочаш, я пайду паўсажонкі ставіць». Юлік Баранович абмацаў кішэні кавалак саломіны, узяў яе ў зубы і пачаў жаваць. «Ну, то як будзе?» «Я ж табе сказаў». «Што ты за чалавек? Няўжо ты думаеш, я табе скручу?
Ты мне не скруціш, але мне цяпер грошы патрэбны. Ну, то я табе дам наперад палавіну. Дай усё. Дык я табе зараз жа за цэп возьмуся. Юлік Баранович падумаў і сказаў: няма ў мяне цяпер грошай, дзівак ты. Мне ж усё роўна плаціць. Каб былі грошы, ты думаеш, я табе не даў бы наперад? Мікалай пачаў круціць новую папяросу. Юлік Баранович паглядзеў на курыцу і сказаў: ці не курч гэта на яе напала? Вельмі ж яна ступае неяк фацэтна, прысядаючы. Мацвейха адарвалася ад работы. Не, гэта яна і ўрадзілася такою. Юлік Баранович пайшоў з хаты, несучы ў сабе веліч нейкіх туманных і радасных надзей. Каморнік быў малады і даўгатвары. Ужо добра развіднела, як ён устаў. Спяшаць мне няма куды, думаў ён, разглядаючы касцяныя гузікі зялёнага фрэнча. Ён доўга прыладжваў на нагах шчыгульныя гетры, дасціпна абцягваў іх рамянямі. Яшчэ даўжэй ён мыўся ў кухні, сам не ведаючы чаму і перад кім, стараючыся быць дасціпным. У кухні нікога не было. У печы датляваў жар, два хворыя вазончыкі на акне пахлі на ўсю кухню. Ён прычэсваў ужо стрыжаныя свае валасы, стоячы ў хатніх дзвярах, як Ганна ўвайшла з надворку з дайніцаю малака. Яна пачырванела, глянуўшы на яго, і адказваючы усмешкай на яго вясёлы выраз твару. Чаго вы пачырванелі? Сказаў ён. Я не пачырванела. Пачырванела? А чаго вы смяецеся? Хіба ж я смяюся? Чаму вы так позна каровы доіце? Гаспадыня з вас як з вас каморнік. І яны абое засмяяліся. Трымаючы твар уніз, яна бліснула на яго востраю прывабнасцю шырокіх вачэй сваіх. Ён колькі хвілін моўчкі глядзеў на яе, поўны жадання не адходзіць ад яе. От замест таго, каб так прыглядацца, дык памаглі б мне. Няўжо вы самі не справіцеся, што яшчэ памагаць вам, гаспадыня? Да я то спраўлюся. Дык нашто вы просіце, каб я памагаў вам? Не люблю, калі хто без работы стаіць. Ох, як ужо вы вельмі работу любіце. Бо і люблю. З вялікіх любошчаў да работы сягоння спалі чуць не да поўдня. А вы? Я ўжо колькі работы зрабіла. А вы кагадзе узварушыліся? Я раней за вас узварушыўся. Дык відаць жа, добрыя людзі напрацаваліся ўжо, а ён яшчэ нават не прыбраўся, як мае быць. Я ж вядомы для ўсіх гультай. Яны зноў засмяяліся, гледзячы адно на аднаго, і тут ён падышоў бліжэй да яе, гаворачы: каб вы ласкавейшыя былі, дык я памагу вам. Не трэба. А вы ж кагадзе прасілі. Ну, памажэце.
Толькі што ж мне рабіць тут трэба? Дзяржэце збанок. Ай, ды не так. Я ж казала вам даўно, што вы няўдалы. Як вы маглі мне даўно гаварыць, калі ўсяго тыдзень, як я жыву ў вас? Ён пачаў траціць адценні жарта ў голасе. Тое ж самае пачало рабіцца і з ёю. Яна сказала: я вам даўно гэта гаварыла. Калі? Яшчэ ў горадзе. Мы там усяго разоў 3 бачыліся і нават амаль што не былі знаёмымі. Яна ў раздум'і помаўчала і адзначыла факт. Ідзіце вы прыбірайцеся, зараз снедаць будзеце. Ён не адыходзіў, і раптам тон яго голасу зусім змяніўся. Вы не скончылі школы? Не. Чаму? Не было як ад дому. Не было каму рабіць дома. А канчаць не думаеце? Не. Дзе ўжо там? Вы даўно былі ў горадзе? Даўно. Некаторага году з татам прадналог завозіла. Цяпер пачалася маўчанка. Яна была прыкраю. Жадаючы зноў збіцца на той ранейшы жартаўлівы тон, яна сказала: не ўмееце вы збанка трымаць. Пакажэце як? Дзяржэце вышэй. Яго рука паднялася вышэй, яна ўжо вылівала апошняе малако на цадзілку, пальцы яго рукі ляглі на яе руку. Яна паставіла дайніцу і пачырванела. Тады ён прытуліўся тварам да яе валасоў. Яна маўчала, і толькі чуваць стала яму, як у яе стукала сэрца. Яна глядзела недзе сабе пад ногі. Ён прыпаў губамі да яе валасоў. «Пусціце», — сказала яна, — «зараз прыйдуць». «Не прыйдуць». Зноў помаўчалі. «Ідзіце, будзеце снедаць». «Я пасля буду снедаць». «Не, вы цяпер ідзіце». «Чаго вы мяне гоніце? Я вас не ганю». Чырвань залівала яе твар, чорны каўнерык яе рудой сукенкі варушыўся нішэй шыі. Так яна моцна дыхала. Ён стараўся глянуць ёй у вочы, а яна ўпарта глядзела ўніз. «Ідуць, пусціце, ідзіце», — сказала яна. Голас яе быў няроўны, у гэтую хвіліну хрыплаваты. Апошняе слова яна сказала моцным шэптам. На ганку нехта стукаў ботамі. У маўчанні яны моцна прыціснуліся адно да аднаго і разышліся, несучы ў сабе вялікую буру радаснай трывогі. На стале ляжалі планы і каморнікавы рысункі. У хаце было накурана, каля стала стаялі заслоны і некалькі старых, выпадкова падабраных крэслаў. Мужчыны разышліся ўсе разам. Сядзелі ж яны тут доўга. Кожны заходзіў на 5 хвілін, а сядзеў больш гадзіны. Тамаш, даводзячы, што мераць трэба пачаць чым раней, расказаў шмат здарэнняў сваёй моцнай жыццёвай практыкі. З кім ён, калі, дзе і куды ездзіў фурманкі, калі былі халодныя зімы і неўрадлівыя гады, хто з кім, калі, за што судзіўся. Мацвей слухаў і быў згоден з усімі. Юлік Барановіч, гаспадар хаты, хітравата глядзеў на ўсіх. Але застаўся адзін, вясёлы і жартаўлівы,
Пальцы яго рук назаўсёды зачарнёных работай перабіралі алоўкі, цыркулі і всякія іншыя дробныя каморніцкія прылады на стале. Каморнік здаваўся яму вясёлым хлопцам, дружакаю, з якім можна і пажартаваць, і пагуляць. Юлік Барановіч цяпер некалькі разоў выходзіў у кухню, зноў уваходзіў у хату, хвалячы надвор'е, хвалячы чырвоную кабылу, ганячы Мікалая, хвалячы мурожнае сена для коней. «Я маю 2 коней», — сказаў Юлік Барановіч, «а жарабіцу 3. Мяне раней все лічылі кулаком, цяпер лічаць серадняком. А гэта што значыць? Это значыць, што я чалавек. Я сабе маю гаспадарку, гляджу яе, маю, што мне трэба, і нічые ласкі не прашу, калі ўсе такія разумныя пайшлі. Не дай Бог, як замаладу. Ой, я мучыўся. Як жа вы мучыліся? Хлеба кавалка не было. А цяпер 3 коней маю, і ніхто мне не памог на макава зерня. А цяпер кулак, серадняк, чорт вашу матары бяры. Як сабе хочаце, я ёсць сам сабою. Не лішне да каго прыслухоўваюся. Калі тут, сказаць, няма каго лішне прыслухоўвацца. У іх што гадзіна, то навіна. Як, па-твойму, Алесь, я кулак ці серадняк? Ты мне скажы. По-мойму, серадняк. А за што мяне ўсе гады лічылі кулаком? Хіба не падабаецца? Ай, мне ўсё роўна. Няхай мяне хоць чортам лічаць, да мяне нічога не прыстане. Я нікога не забіў і не аграбіў. Іншы не мае, бо рабіць лянуецца. Абібока або дурня ніколі кулаком не назавуць. Няўжо ўсе бедныя абібокі, гультаі? Не то, што ўсе, не ўсе, на што казаць. Але ёсць і такія, што на палатках ляжыць і сніць, што яму гатовыя кавалкі зараз будуць горла валіцца. Каморнік глядзеў у акно і курыў. Сіні дым папіросы густа цягнуўся на ўзроўні яго галавы ў адчыненую фортачку. На вуліцы было ціха, прыемна пахла ў хаце гэтым дымам. Я гляджу гаспадаркі, бо хачу жыць на свеце, а не прападаць. Онь я і дзяўчыну сыскаў з навукі дзеля гэтага. Мне і шкада яе было, от што. Але я не глядзеў на гэта. У мяне сэрца таксама ж не каменнае, і мне таксама хацелася, каб моя дачка вывучылася і была паняю. Але што ж ты зробіш? Не даўчылася, а тут, калі што якое, дык адразу кулак. Ой, як бы гэта ганьба, што чалавек мае. Няўжо ж, каб усе нічога не мелі? А калі кулак? Ну то што? Трасца матары іх. Які я кулак? Я трудяшчы пралентарыят. І больш нічога, калі яны хочуць ведаць. Вам цяпер далі скідку з падатку на канюшыну? Далі?
бо паразумнелі. Бачыць, нічога не выходзіць, на галетніку далёка не заедзеш. Адразу і мяне серадняком зрабілі. Як гэта ўсё лоўка робіцца ў іх. Ой, што за майстры! Патроху Алеся ў твар пачаў рабіцца нудным. Каморнік усё курыў каля акна, зрэдку ўстаўляючы слова. Алеся азіраўся на кухонныя дзверы, каля печы там мільгацела ўвачу яго рудая сукенка Ганны. Каморнік усміхнуўся, азірнуўшыся на Алеся. Алесю вядома стала, што каморнік здагадваецца, што яму раптам захацелася, каб пайшоў адсюль сам гаспадар Барановіч. Алесь падышоў да акна і стаў побач з каморнікам. Каморнік быў ростам роўны з Алесем, толькі шчуплейшы за яго і маладзейшы. На малым пальцы ў яго быў адгадованы вялізны пазногаць, роўна падрэзаны і падскрэбены. Яны абодва глядзелі ў акно. «Сёння субота», — сказаў каморнік. «Можа, дзе гульнём вечарам?» «Можна будзе гульнуць», — адказаў Алесь. «Табе яшчэ надоўга в отпуск?» «Мне яшчэ 1,5 месяца». Алесь глядзеў на жоўтую сцяну новай хаты па той бок вуліцы. Яму яшчэ няёмка было называць яго на «ты». Першы раз гэта было пазаўчора вечарам, калі пасля кароткай нарады наконт дня, у які трэба было пачаць на полі працу, яны ўдвух пайшлі да дзяўчат. Каля крайняй хаты ціхай вуліцы рагаталі хлопцы і дзяўчаты. «А праз 1,5 месяца куды?» «Дыпломную работу здаваць паеду і справаздачу аб практыцы». «А гэтая наша работа будзе табе залічана ў практыку?» «Думаю, што будзе». Юлік Барановіч пасядзеў трохі на лаве, пабарабаніў пальцамі па стале і пайшоў недзе ў кухню, дзе ўсё яшчэ ўпраўлялася каля печы з мацераю Ганна. Алесь і каморнік, стоячы каля акна, абодва туманна адчувалі яе блізкую прысутнасць. І як бы бачачы адзін аднаго на вылёт, не глядзелі адзін на аднаго. На абтынкованай сцяне прарэзліва стукаў танны гадзіннік, яснеў дзень. «Ты вучыўся дзе?» — раптам запытаў каморнік. «Вучыўся трохі». «Дзе?» «Гарадское вучылішча скончыў, 4 класы». «У які гэта час?» «У першыя гады рэвалюцыі». «А пасля?» «А пасля ваяваў з палякамі». Цяпер яны абодва маўчалі. Акно выходзіла на вуліцу, цесны агародчык для кветак і расады, абгароджаны негаблёванымі вузкімі дошкамі. Пад самым акном зелянела і цвіла сакаўная вяргіня, глушачы пад сабою усялякае дробнае зелле. У хаце каля акна было прытульна, ціха і весела. Цішыня вуліцы звала ў поле, у прасторы ржышча, у бескрайнюю волю чорнай раллі і неба над ёю. Алесь падумаў пра недасеяныя кавалкі жыта і пайшоў у кухню прыкурыць. Запалкі дала яму Ганна, разагрэтая каля печы з ружовым тварам. «Гаспадыня з цябе», — пажартаваў Алесь. «А можа, скажаш, дрэнная гаспадыня?»
да поўдня каля печы кошкаешся. Ну то й добра, адказала яна з дзявочай усмешкай і чорным бляскам вачэй. Несвядома хітраю жаночаю засмучонасцю вабіла яна да сябе. Вечарам я прыйду да цябе, сказаў Алесь, аглядаючыся на прычыненыя дзверы ў хату. Прыйдзі, сказала яна. Ты будзеш мяне чакаць? Буду. Аднак твар яе пабялеў, і яна стала глядзець у печ, дзе датляваў пад беллю жывога попелу жар. Алесь заўважыў гэта і паглядзеў ёй у вочы. Зірку іх злавіць нельга было. Взяў яе за руку, рука была вялай і бязвольнай. Ён пагладзіў далонню рукі і пайшоў назад да каморніка. Той, прысеўшы на край ложка, папраўляў на нагах гетры. Дык вечарам пагуляем дзе? Зноў сказаў каморнік. Хіба дзе так збяромся ды паспяваем? Спяваць я не магу, голас у мяне. Алесь падаў яму руку. Юнацкі твар каморніка ўпаў у акно на вуліцу. Алесь моцна стукаў ботамі па разламаным тратуары заполкаў. Ганна падмятала кухню. Ведаеце што? Сказаў каморнік, з'яўляючыся ў дзвярах. Не ведаю, засмяялася Ганна. Дык я ж вам скажу. Вечарам давайте мы з вами пойдем гуляць. Ну куды ж? У прысады пойдем. Я не ведаю, пачырванела яна. Чаму вы не ведаеце? Не ведаю. Не ведаеце, чаму не ведаеце? Пад вечар будем бачыць. Яна пайшла ў сенцы. На пагоду выбіваецца, сказаў Юлік Баранович, уваходзячы у кухню. Пад вечар выбілася з-за хмар сонца, і зноў летнім тварам зарадавалася зямля. Была ў гэтай радасці задумёнасць жоўтых далей апусцелага поля, трывога шуму сініх кустоў. Але клалася цішыня вонкавай безутрапёнасці, і радасць зямлі была магутнаю і неабдымнаю. Чарнелі дарогі вільготнай глебай, асенняй травой зеляніліся іх каляіны. Жоўты ліст прыпадаў да травы, чуючы пад ёю зямлю. І разам з усім, што было навокал яго, шэрым і яскравым, нязграбным і прыгожым, маліўся вялікай радасці. Неба сінела, сонца абнімала захад, далі зямлі вабілі жыць. Летняя шырыня і восень. Восень. Пахла поле і паплавы, і аброслыя мохам платы, і кара абветраных дрэваў. Дзяўчына хадзіла босая па траве. Лёгкі холад жоўтага лісця пад нагамі быў прыемным. Слаўна цямнела рудая сукенка яе сярод тонкіх садовых дрэў і шэрых сцен. Салома шумела пад рукамі ў дзяўчыны, і перамешаная з зеленівам сухой травы весяліла дзяўчыніны вочы. І вочы гарэлі чорнай глыбінёю, і ўсё было ў іх, як бы свет адлюстраваў іх, все глыбіні хараства, радасці і смутку,
для паказу таго, што самае жахлівае ў юнацкім смутку гэта дзяўчыніны вочы. На скананні дня, ўпраўляючыся тут, чула яна, што сумуюць па ёй двое. Алесь быў моцным і прывабным. Каханне першых часоў прытупілася за год, але з'яўляцца пачало нешта падобнае на прывычку да яго. Аднак жа вострыя хістанні надыходзілі вельмі часта. І раптам неспадзяваны кватарант, раней бачаны некалькі разоў у горадзе і ледзьве знаёмы, узняў цэлую буру і парушыў усё. Вобраз Алеся стаў блёклым і затуманеным, шэрым. Днём білася встрывожана сэрца, калі кватарант памагаў цадзіць малако. Дужа хвалявалася горасцю трапення пачуццяў, калі Алесь стаяў каля яе ў кухні. І цяпер цвілі ў душы піжмы і полыны. Бездапаможнасць і нават безнадзейнасць панавалі над ёю. Скрыпела вочапам студня, павольна званілі ў царкве, амаль сканаў дзень, тады яна ішла з прыгумення ў хату. Трывожна было і страшна ісці туды. Мусіць, чакаў там каханы нават цяпер ужо. Кватарант ісці гуляць куды? І Алесь жа чакаў недзе. Ці меўся прыйсці? Шастала пад нагамі салома, пахлі трава, вечар і восень. Калаціўся в апошніх хвілінах сваіх дзень, у змроку навіслых голлямі дрэў плакала дзяўчына. Царкве ўсё званілі, бацькавы крокі чуваць сталі на двары. Дзяўчына зняла з галавы хустку, выцерла твар і пайшла насустрач. Бацька быў у новых ботах і зусім не кульгаў. Надвор'е пагодлівае стане, сказаў ён. Нага ў мяне зусім здароваю чуецца. Хто ў хаце? Запытала дачка. Нікога. Дзе ж мама? Хто яе ведае, куды яна пайшла? А каморнік на вуліцы сядзіць на лаўцы. Яна цішком увайшла ў сенцы, спяшаючыся памыла ногі і абула чаравікі, ускінула на плечы вялікую хустку і пайшла агародамі, каб ніхто не заўважыў яе. Куды ты, Ганна? Бацька замыкаў гумно і распускаў дзягцяны пах ботаў. Гуляць пайду з дзяўчатамі. То чаму ты вуліцаю не ідзеш? Яна нічога не адказала. Бацька паглядзеў на яе і сказаў сам сабе: дуры дзяўчына, сама не ведае, чаго хоча. Ён доўга глядзеў ёй услед, аж пакуль не знікла постаць яе ў змрочных агародах. Выйшаў ён за гумно і бачыў, як меркне поле, чуў, як маўчыць балота. І ўсё глядзеў, як блёкнуць густыя колеры захаду. Пасля, зняўшы шапку і пагладзіўшы лысіну, пасвістаў.
і рушыў у двор і на вуліцу. Каморнік усё сядзеў на лаўцы. Вы пойдзеце куды? Ці будзеце дома? Каморнік залажыў нага на нагу і паглядзеў з маўклівым запытаннем яму ў вочы. Я гэта таму гавару, што нікога дома няма, а я таксама падацца куды-небудзь думаю. І Ганны няма? Пайшла? Каморнік помаўчаў і пайшоў вуліцаю. Добры хлопец, сказаў, гледзячы на яго, Юлік Баранович. Увайшоў у двор, замкнуў сенцы, падлажыў ключ пад ганак і павольна закрочыў змрочнаю вуліцаю. Неўзабаве павярнуў ён на рыначны пляц, каля панурага будынка народнага дома быў крык і рогат. Юлік Баранович падышоў бліжэй і пільна разглядзеў, як белагаловы Клемусь прапускаў сярэдзіну людзей. Застылай усмешкаю аб нечым марыў каля ганка міліцыянер. Што гэта будзе тут? Запытаў Юлік Баранович. Міліцыянер перакруціўся на адной назе. Спектакль. Асінае гняздо ставіцца. Асінае гняздо? Юлік Баранович пайшоў далей, ціха пасмейваючыся. Аж асінае гняздо. Шпіль так нейкі трасца іх матары. Шпіталь вар'ятаў. Праз хвіліны дзве ён увайшоў у царкву. У прытворы гарэла тоненькая свечка, маўклівы твар Хрыста глядзеў у бяздонне чорных сцен. Пахла заляжаласцю і спакоем, без бур і трывог. Спакой гэты межаваўся з неіснаваннем. Ён пацалаваў халоднае дрэва, дзе абшморгана была людскімі губамі нага Хрыста, і паправіў свечку перад Хрыстовым тварам. У царкве скупа асветленай дзяк чытаў кафізмы. Налева каля сцяны кум прадаваў свечкі. Юлік Баранович падаў куму руку. Як маецеся? Дзякуй Богу, як вы, дзякуй за памяць. Што это за гвалт такі чуваць? Это ж, отпусти Бог грех, шпіль так. Ага, ну але асінае гняздо. Яны яшчэ пашапталіся пра цану на познія гуркі, пра нямецкае войска і пра новую кадушку, якую кум пазаўчора купіў на капусту. Пасля ўдвух запалілі яны панікадзіла і зноў пачалі перашэптвацца. А палове службы сабралася трохі народу. Тады Юлік Баранович заўважыў куму, што ў панікадзіле адна свечка пахілілася на бок. Яны ўдвух выйшлі на сярэдзіну царквы, агледзелі панікадзіла. Моцным шэптам, каб чуў народ, кум сказаў: «Будзе гарэць, нічога». Юлік Баранович не згадзіўся, аплыве. Не аплыве, я кажу, што аплыве і падлогу закапае. Аднак ён быў далёкі ад таго, каб спускаць панікадзіла і папраўляць свечку. Так яны памеркавалі, паглядаючы на ўсіх, падаліся назад да свечнай шафы.
Пасля службы яны прайшлі з дзякам пад дзякаўскі дом, пастаялі ўтрох каля варот. У агародчыку перад вокнамі чарнела вяргіня, і гусцілася каля сцяны плота мята. «Цёпла», — сказаў дзяк. «Ну, але цёпла. А я хрыпаю». «Што ж такое? У мяне была спеўка перад нядзеляю, дык я ўпацеў і адчыніў акно, от мяне і прабрала». «Спацець трэба. Я пацеў, але хрыпата не праходзіць. Як жа вы спяваеце? Я перад тым, як ісці на клірас, выпіваю штукі 3 яец. А я вам параю гарэлкі з мёдам. Самагонка добра, ачышчае голас нават і чыстая без мёду». «Чыстая яшчэ лепш», — пацвердзіў Юлік Баранович. «Я даўней як ахрыпну, дык чарак 2 выпіваю. Дык яно і разаграе чалавека, і голас ачышчае. А вам пры вашым, можна сказаць, рамястве, дык не іначай трэба для ачысткі голасу мець рэцэпт. Дык, як вы кажаце, чыстая самагонка? Ну, але чыстая самагонка. Ды не трэба, дык не трэба вам, я ж кажу, ні яец, ні шмаец. Я спрактыкаваўся». Чорны быў вечар, і весела было гаварыць тут ім утрох. «Калі у вас няма, дык я магу дастаць вам самагонкі», — сказаў Барановічаў кум. «Знойдзецца», — адказаў дзяк. Быў ён сутулаваты і вясёлы, з выцягненаю ўніз барадою. Развітаўшыся з ім, Юлік Баранович ступіў колькі крокаў, азірнуўся і сказаў куму: «Можна сказаць, самавіты ён чалавек, ей-богу». Нібы лета імкнулася нагадаць сонечныя дні. Пакошана па плавах паабрастала сіняватая тавай, дзе была скошана, зноў пачынала адрастаць. Нават і птушак з'явілася шмат за апошнія пагодлівыя дні. Падыходзіла да канца сяўба, месцамі ж зелянела і сінела чырванаватая, кволая жытняя рунь. І маўчала, і шумела, і думала ўсё, аддаючыся апошнім лагоднасцям сонца. Вялікая шырыня ляжала на ўсім. Сонечнаю раніцаю на вуліцы рыкалі каровы, і ніводнага зялёнага лістка не было на дрэвах. Радасна пахла полем. У садзе пад нагамі шумела маўчаннем лісцем. Сінія юзікавы вочы гарэлі глыбінёю думак. Юрка, прыпёршыся плячом да разгатае грушы, расказваў: «Я адно як падрасту, дык усё будзе іначай. Калі ж тата вельмі сярдзіты нейкі, што ты яму не скажаш, дык ён калі закрычыць». Юзік сказаў: «Ну, бо ты яшчэ малы, вельмі ён цябе будзе слухаць. Няхай сабе я малы, але ж за што на мяне крычаць? Што я вінават?» І на мяне тата крычыць. Пазаўчора мне вельмі захацелася было сала.
Дык я сам палез у суднік ды адрэзаў сабе кавалачак. Дык тата, калі ўбачыў, дагнаў мяне каля хлява, дык калі дасць мне нечым па руках. Дык я ж заплакаў, ей-богу. А у вас сала много? На што ён мяне біў, а? Я ж і сам бачу, што сала да каляд засталося толькі адзін кавалак. Ну, можа, там на якіх 10 гаршкоў будзе на акрасу. Але ж мне вельмі захацелася было сала. Ой-ей, як захацелася. Я вельмі даўно не еў сала. А чым вы варыце? З чым? На абед дык крупнік з малаком або картопля з малаком. А раніцаю дык у нас расол ёсць і гуркі. Юрка помаўчаў і зноў пачаў гаварыць. Каб я адно скарэй вырас, дык от паглядзіш, што іначай я ўсё буду рабіць. А то, што гэты крык заўсёды ў хаце, часам аж страшна ў хату ісці, ей-богу. Не то, што я бацькі баюся. Ой, але калі пачне сварыцца з мамаю, ды як паднімецца на ўсю хату гвалт, дык, здаецца, на свеце не жыў бы. Ей-богу, праўда. Дык я тады стараюся з хаты ўцякаць, каб я так жыў. А я дык свайго таты баюся. Бо твой тата б'ецца. Ён мала калі і б'ецца, але так я неяк... Мой тата дык думае, што ён вельмі разумны і спрытны, лепшы за ўсіх. А тут сам не ведае, што як пачне ён гэты свой розум паказваць, дык аж смешна робіцца. Мой таксама вельмі мацак вялікі ў сваёй хаце. А калі прыйдзецца дзе перад людзьмі абазвацца, дык увесь яго гэты мацунак прападае. А ў хаце сваёй дык ён вельмі храбры, аж страх. Або мой тата, калі пачне праклінаць усіх. У нас гэта, што грэчкі трохі згніло на полі пад дажджамі. Дык ён нават мяне кляў, адно, што не біўся. Летась, я памятаю, не ўспеў усяго гною павазіць увосень, дык мама нешта сказала. А ён, калі дасць маме па галаве, дык я гавару: тата, не бейце мамы. А ён на мяне, калі крыкне: маўчы, бо і табе дам. Я свайго бацькі не люблю. А калі ён захварэе, дык мне так шкада яго, што не дай Божа. Бо вядома, бацька. Ну, але... Нейкі час яны маўчалі. Юрка разглядаў сінюю асеннюю муху у сябе на назе. Юзік стараўся збіць тонкім дубцом, калі ў ёё сухога зелля. Абодва слаўна адчувалі ласкавую цеплыню асенняга сонца. Помаўчаўшы, Юзік сказаў: Юрка, каб гэта взяў ды ў камсамол запісаўся. Ну, але, каб гэта взяў ды запісаўся. Давай запішамся. Нас не прымуць, бо мы яшчэ малыя. А ў піянеры? У піянеры вялікія. Хіба як падрастом, дык тады ў камсамольцы пазапісваемся. Тата будзе крычаць. Ну, але будзе. Нічога, запішамся.
А Хоня свайго хлопца кожны дзень лупцуе, калі ён позна дадому прыцягнецца. Ён жа прыходзіць чуць не кожны дзень позна ўночы. А дзе ж ён цягаецца? От, то ў клуб пойдзе, то яшчэ куды. Ён жа ужо камсамолец. Не, ён яшчэ піянер. А ну, але піянер. Ой, гэта я забыўся. Яны зноў помаўчалі. Юзік дашчэнту збіў каліўё і разам з ім схвастаў дубец. Раптам Юрка, як бы што прыпомніўшы, дзіка глянуў на траву і сказаў ціхім голасам: «Моя мама хворая». Юзік спытаў: «Хворая?» «Хворая. Яна ж ходзіць і робіць усё. Мала што ходзіць, робіць усё, але хворая. Яна раніцой, як устае, дык заўсёды енчыць, што галава баліць, а часамі і жывот ёй баліць. Кажа, што ёй у вачах цёмна, галава кружыцца, калі яна паднімае што цяжкое або пасядзіць доўга, ды ўстане. Вельмі ж ёй цяжка даставаць з пограбу картоплю. Ну дык чаму ты ёй не памагаеш? Я ж памагаю. Але калі яна нейкая, от калі занатурыцца, дык не хоча, каб я памагаў ёй, я, кажа, сама. Яна мяне шкадуе. А чаму твой тата не памагае ёй даставаць з пограбу картоплю? Тата часам памагае, але вельмі яму час ёсць, або ў галаве гэта яму. Ён жа такі. Які? Ён адно крычаць умее. То няхай бы твоя мама пайшла да доктара? Вельмі ёй час ёсць. Наш дурная не хоча кінуць работы, ды не пойдзе. Падумаўшы, ён дадаў: я ёй скажу, каб яна пайшла да доктара. Я ўкраду, каб тата не бачыў, жыта, ды прадам, ды дам грошы на доктара. А хіба тата шкадуе ёй на доктара? Ён-то не шкадуе, але цішэй у хаце будзе, калі ён бачыць не будзе. От дурны твой тата. Дык ён жа не шкадуе, ей-богу, не. А чаго яна хворая? Дзіва, што будзе хворая, гэтак жывучы. Ніколі не выспіцца, не пад'есць, ды заўсёды яшчэ у жорнах меля. Не дзіцячы бляск раптам з'явіўся ў Юркавых вачах. Вострым агнём загарэліся яны. І адзнакі непераможнага жадання прайсці скрозь усё скалыхнулі рысы яго дробнага твару. Так ён стаяў, шчуплы і ўзбуджаны, поўны немамі бурамі. Юзік, чаго ты? Хадзем пад рэчку. Чаго? Рыбу лавіць. Не будзе, братца. Будзе. Хадзем? Ну, хадзем. Але я яшчэ не снедаў. Дык я цябе пачакаю. Добра, пачакай. Ну, дык ты ідзі хутчэй. Юзік пайшоў, Юрка застаўся адзін, ён усё глядзеў на свае ногі, чорныя і патрэсканыя. Раніца рабілася позняю, на вуліцы чуліся святочныя гаворкі, Юрка ўсё стаяў адзін, пахла трава і лісце,
і сонца адчувалася всёю істотаю. Вострае было яно і поўніла душу радасцю святла і волі. Юрка пайшоў да плота, узлёг грудьмі на пералаз, глядзеў вулачку між гумён і платоў, усю аброслую зеллем і закіданую жаўцізною лісця. Так глядзеў на ўсё, што было перад вачыма. І чуў наскрозь на вылёт ад карэнняў да верхавін, ад пачаткаў і да канцоў. І вялікае кіпенне поўніла ўсё. Усё бачанае і нябачанае, і разам з усім яго. Каля рэчкі яны былі доўга, адрослая і зноў збітая быдлам пакоша рачных берагоў весяліла іх. Яны забываліся на ўсём. Хадзілі паўз рэчку, кідалі ў яе чыстую ваду траву, пробавалі купацца, ды вада была вельмі халоднаю. Нявыказаная воля душы узбуджвалася прасторамі паплавовы поля, густою жаўцізною пахучых кустоў. І ўсё пахла востра і шырока. І ўсё калацілася незвычайнай чуласцю ва ўспрыманнях. Крываносы Мікалай ішоў аднекуль з таго боку рэчкі. Дзе тут, хлопцы, кладка ёсць? А дзе вы былі, дядька? У Чучаны хадзіў. Чаго? Трэба было. Ах, які ты цікавы. Тут няма нідзе кладкі. Яны глядзелі, як Мікалай пераходзіў бродам рэчку, пасля глядзелі яму ўслед, як ён ішоў, проста трымаючы свае пляскатыя плечы. Сонца белаватае ад восені шырыла далягляды, зямля была ў дрымоце і салодкім забыцці. Аддаўшы ўраджай, яна поўнілася цяпер глыбакадумным хараством бурнай цішыні. Мікалай у нас жыве цяпер, сказаў Юрка. Ведаю. Яму Юлік 40 копеек пераплаціў. Як ён малаціў у яго. А, добра, што скупяндзя гэтая пераплаціла. Хадзем дадому. Пачакай яшчэ трохі. Я ўжо есці захацеў. Хадзем покуль зойдзем. Яны ішлі куставою дарогаю, крушыныя алешыны абсыпалі іх багаццем жоўтага багацця свайго. Лісце на дубовых кустах трымалася яшчэ моцна. За кустамі журылася поле, і ржышча і ралля межаваліся з чырванаватаю жытняю рунню. Вы ўжо, Юрка, всё жыта сваё пасеялі? Не, яшчэ, можа, з які пут пасеем. А мы ўжо всё. Бо у вас конь лепшы. Каб у нас быў добры конь, дык я адзін усё парабіў бы. Ты яшчэ малы, але я падростаю. От каб гэта конь добры, каб скорей адно я падрос. Няхай сабе тады бацька што хоча робіць. Ей-богу ж, праўда, от паглядзіш. Ты думаеш, не? Онь, Юрка, твоя мама. Дзе? Онь, каля рову, каровы гоніць. Жанчына была адзета ў ватовы кароткі руды каптан і паволі падганяла карову. Пастухі забыліся выгнаць, сказала яна. Давай я заганю. Ідзі, сынок, гуляй. Ты ў будзённы дзень
напрацуешся, то хаця сёння пагуляй. Ідзі сабе, ідзі паабедай, дома ў печы знойдзеш. Я заганю і вярнуся скора. Юрка азірнуўся некалькі разоў на мацеру, усё ішоў, гледзячы на свае ногі. Чаго ты, Юрка, азіраешся? Так, але ён яшчэ больш пільна паглядзеў на свае ногі, і раптам твар яго загарэўся вастратою чалавечых глыбінь. Не дзіцячым, на некалькі момантаў зарабіўся гэты твар. Онь поп ідзе, заўважыў Юзік. Нізкі чалавек клапаціўся каля платоў. Што ён тут робіць? Мусіць, аглядае, каб дзірак не было ў плоце. Яны прайшлі паўз нізкага чалавека, маўкліва паглядаючы на яго. Трасца яго матары, сказаў Юрка, і ён мне раз чуць вуха быў не адарваў. Это тады, калі у яблыках быў злавіў. Ну, але тады... Дайшоўшы да канцавой хаты, Юзік яшчэ раз азірнуўся на нізкага чалавека і дробна заміргаў вачыма. Вочы сталі раптам чырвонымі, твар пабялеў. Чаго ты, Юзік? Я памятаю, як ён спавядаў маму, як яна ляжала і як хворая памерла. І пастараўся забыцца на гэта, подбегам ідучы па вуліцы. Себастыян быў рад. У адчуваннях цеплыні жыцця была яго радасць. Самага ранку загадаў ён пастушку, якому была чарга цяпер тыдняваць у яго, падмесці двор. І самага ранку, назіраючы гаспадарскім вокам за цішынёю ў двары і гумне, слаўна адчуваў лёгкасць чыстых ануч на нагах у новых ботах. Тупаў каля хаты, падглядаў, як клапаціліся каля печы жонка з невесткаю, і стала пакручваў вусы. Госці павінны былі сабрацца па поўдні, калі скончыцца абедня. Ужо званілі ў царкве, як быў ён у Мацвея. Мацвей сядзеў на парозе сянец, босымі нагамі на двор і чухаў іх. Вот ты ўжо і ўнука прыждаў, усміхнуўся Мацвей, гледзячы брату ў твар. Але прыходзь на радзіны сёння. Калі? Ну, так, пад абед. Это сёння гуляць хрысціны будзеце? Але ці не дастану я ў цябе паўпрыцы. Раскідаліся жорна, хоць ты што хочаш. А заўтра чуць свет трэба будзе вобмешкі ўмалоць. У цябе, здаецца, паўпрыца другая была? Можна. Юрка, дзе наша паўпрыца другая? Юрка выскачыў з хаты і адразу ўспомніў. Наша другая паўпрыца на гары каля коміна. Дастаць? Дастань. Себастыян сеў на парог. Ну, як твоя маецца? Нездарова нешта была, моя гаварыла. Нешта ўсё ёй далягае, ніяка долі не возьме. Дык так, пад абед. Падыдзі, братка. Толькі от, што ты мне так позна гаворыш, а? Все равно як чужому. Моя ж там помогла б што-небудзь каля печы, каб ты раней сказаў, а то нічого не гаворыш. Хто там вас ведае?
Ты сказаў бы дзён за два, дык я прыгатаваўся б. Ну, то як жа гэта з пустымі рукамі ісці? А, нічога, мы ж з табою родныя. Не ў тым тут музыка, што з пустымі рукамі ці не з пустымі. Мы з табою браты. Жыта сеяў? На гэтым тыдні яшчэ клінок пасею. Немного там засталося. Неяк сяк так падсяваў. Колькі там, праўда, тае сяўбы ў мяне. Яно, каб добры конь, дык гэтая моя сяўба плёвая справа. Гуляючы можна адсеяцца і скончана дело. Это не то, што... Ну, пэўна. Дзе ты сабе дубка такога дастаў? Дастаў? Шула у пограбе пастаўлю. А то столь гатова ўламацца. Спарахнела ўсё. На той год, калі жывы будзем, трэба будзе пограб новы майстраваць. О, тут, каля гэтае грушы выкапаю. А то ў сенцах вельмі ж нявыгадна, цесна, не павярнуцца. Ну, пэўна, што. Сабастыян узяў паўпрыцу, паважыў у руцэ і падаўся дадому. Сонца стаяло пад асенні поўдзень, у царкве званілі ў адзін звон, высокі гук доўга нудзіўся і, як канчаўся, нараджаўся зноў. На верую звоняць, сказаў Сабастыян у хаце. Зараз абедня скончыцца. І павысіў голас да жонкі і нявесткі. Ці ўправіліся вы? У бакоўцы, адгароджанай у хаце цалёўкамі, заплакала дзіцянё. Сабастыян быў рад. Спакойная вясёласць апанавала ім, такім ён сустракаў і частаваў гасцей. Поп прыйшоў пазней за ўсіх. А мы не маглі прычакаць, сказаў Сабастыян, гледзячы захмялелымі вачыма на паважнага госця. Добра, што і не чакалі. Ён прытрымаў рукаў расы і блаславіў Сабастыяна. Пасля адшукаў вачыма гаспадыню і блаславіў яе. І раптам зноў стала шумна, неўзабаве поп весела ўжо грукаў басам. Это нічога не парушае. Хрысцілі ў тую нядзелю, хрысціны спраўляем у гэтую, это і весялей, таінства совершано. Гуляць можна, калі хочаце. У другім кутку дзяк не менш грымучым голасам даводзіў: я гэта не цярплю. Трэба выпіваць да дна. Калі вам страшна, вы разам хлопніце і делу канец, смела. Дзяўчына пачырванела і прыгожая сарамліва адмаўлялася. Я ж вам кажу, вы смела разам, ей-богу, ой, дзевачка вы. Я лепш другім разам. Што? Значыць, другім разам? Раптам дзяк, стараючыся трымаць галаву роўна, грукнуў вясёлаю октаваю. Горка! Ціхо ты! Штурхануў яго ў локаць белабароды Павал. Тут табе не вяселле, што ты, чалавеча, адцапеў, а? Выбачайце, я упусціў з віду, сказаў дзяк і ўспомніў перарваную раней гаворку.
Кобыла? Что кобыла? А, что значыць кобыла? Раз яна добрага заводу, тады яна і добрая будзе. Белабароды Павел таксама ўспомніў перарваную на паўслове гаворку. Завод, кажаш, калі ты добры гаспадар, дык табе і завод ні пры чым. Правильно. Калі ён добры гаспадар, тады ён і коней трымае добрага заводу. Не гэтак. А як? А так, што калі ты добры гаспадар, дык у цябе і дрэнная кабыла будзе добраю, бо яна ў цябе заўсёды дагледжана будзе. Падлу, колькі не даглядай, яна навек вечны падлаю застанецца. З паскуднае кабылы толку не будзе, гэта факт. Я табе таксама покажу факт. Покажы, толькі цвёрды факт. Покажу цвёрды. Які факт? Падаў голас Себастыян. Ці можа з паскуднае кабылы толк быць? З паскуднае кабылы толк? Ой, бацюшка, як вам здаецца, што? Пра кабылу угаворка ідзе. Пра чыю? Пра завадскую і простую. Раней вып'ем яшчэ па адзінай. Ну, але, госцікі, заклапацілася Себастыяніха. Чаму не па дзве? Усхваціўся Себастыян. Раней закусім, а тады па другой благословляю, бо і ў пісанні сказана: не выпіўшы, не закусвай. Белабароды Павел раптам устрапянуўся. Хоць ты, батюшка, але я не побаюся сказаць табе ў вочы, бязбожнік ты, мяцежнік, дамакрат. Поп пакінуў есці, уцягнуў галаву ў плечы і, як злосны кот, утаропіўся вачыма ў Паўла. Бязбожнік! Кагадзе абедню адслужыў, а сам што гаворыш? Што ты святога кпіны строіш? Не можа быць, каб у пісанні так было сказано. Пакажы мне зараз жа, всенародна пакажы, дзе гэта сказано. Ткні пальцам і больш нічога. Ты мяне папракаць яшчэ ўздумаў? А сам колькі год у споведзі не быў. Не твоё дело. А чыё ж дело? Не твоё. Канаць буду. А да такога азіята, як ты, да споведзі не пайду. Я даўно чакаў прычыны выказацца пра цябе ўсенародна. Кат ты! Ты чаго хочаш? Ускіпеў поп, усхваціўшыся за столом. Згубитель ты! Ты ўсё мястэчка прыгубіў. Нашто ты лес спляжыў? Бо лес тады быў мой. А пасля рэвалюцыі, калі ён стаў ваш, я ніводным дубцом з яго не пакарыстаўся. Не твой, а царкоўны, а царкоўнага секчы не меў права.
Не царкоўны, а мой. Не віляй, ты гавары, на што лес пляжыў? На што? Пры мне быў яшчэ цэлы. А от як вам у руки папаўся, дык цяпер нават дубца на венік не засталося. Пры табе быў цэлы лес? Каб твоя голова была такой цэлай, як гэты лес быў пры табе цэлым. Головы мое не чапай! За знявагу будзеш адказваць перад судом. А што я пажартаваў словам, успомніўшы свяшчэннае пісанне, дык у царкве я свяшчэннаслужитель, а тут я такі самы чалавек, як і ўсе. Батюшка, сядьце вы, угаварвала Сабастыяніха, вядома, п'яны. Ён як працвярэзіцца, дык прабачэння папросіць. Павал пачуў: што? Я у яго буду прасіць прабачэння? Не даждаў ён, каб я ў яго прабачэння прасіў. Рызыкант! Ён думае, калі дачку аддаў за армейскага камандзіра, дык ужо вялікі, вельмі вялікі асэсар? Многа я іх бачыў, я яшчэ з яго спаганю тыя 2 рублі, якія ён з мяне здёр. Брыдка, Паўла, ты ж сам ведаеш, што твае каровы нарабілі, мяне в агародзе шкоды не на 2, а на 10 рублёў. Побойся Бога, трэба ж мець сумленне. Што ты? Што ты, а? Не маеш Бога ў сэрцы? Паўла сілком пасадзілі на лаву, в агульным тлуме поп вылез за стола, збіраючыся ісці, некалькі мужчын і баб упрошвалі яго. Батюшка, плюньце вы, ліха яго бяры, от ён ужо зусім зваліўся, п'яны ж ён, пабудьце хоць трохі. Раптам дзяк зноў пачаў гаворку пра кабылу. Не, я табе дам на руки факт. Блытаў словы Павал, стараючыся пачухаць пераноссе. Поп сеў на сваё месца. Ты для мяне 0. Раптам схіліўся да яго Мацвей. Чуеш? Ты для мяне 0. От што? А ты яшчэ чаго? За дзяцей сваіх, от што? Ты на што майго хлопца за вушы круціў? А ты не прывучай свайго хлопца да зладзейства. Што ён у цябе украў? Мала ён у мяне яблык папакраў. Ён у цябе яблык, калі украў, дык на капейку. Я яго і за вушы накруціў, не больш як на капейку. Не, ты не жартуй. Калі ты яго злавіў, дык няхай бы ты прыйшоў ды мне сказаў. Я яго сам бы ушчунуў, калі трэба было. Ты, Мацвей, не рабі капеечных крыўдаў. Мне і капейка дорага. Гэта табе, можа, капейка нічога не варта. Якое табе ліха адходзіць? Я цябе не пасаромлюся і не пабаюся. Ты для мяне 0. Яно
Так, гаварыў кум Юліка Барановича, адапхнуўшы Мацвея. Я ж кажу, тут, батюшка, такая справа, што тымчасове народ наш, можна сказаць, цёмны. Это цемнікі, а не людзі. Кожнаму ўсё мала. Кожны ўсё разявіўшы горла, стараецца ўварваць дзе толькі льга. Няма, каб тымчасове ўсё рабілася памяркоўна, па-чалавечаму, па-божаму. Я, батюшка, такі чалавек. Мне няхай сабе хто што хоча, а я, калі пэвен у чым, дык знімай ты мне галаву, а я не адступлюся. Я люблю, можна сказаць, праўду і парадак. У Сабастыяна нарадзіўся ўнук, то няхай Бог гадуе. Сабраліся тымчасове, як добрыя людзі, выпілі, закусілі, пагаварылі сабе. А на што вэрхал паднімаць? На што паднімаць тымчасове вэрхал, а? Праўда ці не? На чорта гэтая работа. Раз ты чым не здаволены, падавай у суд, а не то што. Ён не ўзнімае лямант. Няма, каб усё памяркоўна. Я, калі хочаце, батюшка, устрою штуку. Павал зараз жа будзе ў вас прабачэння прасіць. Не трэба, ніякіх штук не трэба. Чаму? Я на яго націсну, калі хочаце. А ты, Мацвей, таксама. Што? Не ўмееш ты трымаць сябе ў кампаніі. Дзяк глянуў цераз стол наўскасы і сказаў: весела жывуць, а? Хе-хе-хе, забіяцкі народ. Пачуўся голас: які забіяцкі? У нас народ запечны, это толькі здаецца. Толькі слава тая, што народ. Дзяк падаў тлумачэнне. Ну, пэўна, што няма тут сярод нас вельмі выдатных герояў. Адзін ёсць вельмі тыя героі. Чаму? Яны ёсць. Ёсць такая казка. Наеўся цыган кіслага малака, ды вельмі ж бараду гэтае малако абрабіў. Барановічаў кум раптам зацікаўся: ну, няхай ён запаветрае са сваёю барадою, няўдалы нейкі. Ну, абліў ён, значыць, кіслым малаком бараду і лёг спаць на дарозе. А сонца, калі прыпякло, дык на гэтую яго бараду нешта 700 мух села. А хто гэта вылічыў, што якраз 700? А можа, там было ўсяго 100? Хто гэта знайшоўся такі, што якраз бо вылічыў? Пачакай ты, дай чалавеку сказаць. О, дык мухі сабе сядзяць ды жывяцца в цыганскай барадзе. А цыган, калі чамярахнуў рукою, не з гэтага расказваць пачаў. Это пасля ўжо ён малако еў. А дык ён калі чамярахнуў, ну, дык іх усе і падушыў. Усе зараз 700? Так, зараз. Не, зараз піша на паперы. За адным махам 700 галоў пабіяхам.
Кум узнепокоился. Тьфу, на что за столом всякое паскудство говорить. Покиньте, ай няхай раскажа, на что тымчасове. Я ж кажу, за Боже, можно сказать, даром про всякое паскудство. Дяк вычысціў вусы і устаў. Куды ж вы? Коня трэба напоіць ісці. І пайшоў, вясёлы і спрытны. Можа і нам пайсці, сказала Матвеіха, дагледзець там усяго дома, вечар на дварэ. Хадзем, сказаў Матвей, вылазячы з-за стола. Госці пачалі разыходзіцца, каб праз гадзіну сабрацца зноў. Сонца блізка стаяла да захаду свайго. Святло яго было блёклае і ціхае, як бы яно нудзілася і сумавала па тых днях, калі бурнаю радасцю шырокага лета раскашэльвалася яно ў палях. Вуліца была сухая, з пагодлівым тварам. Мікалай казаў, што заўтра будзе вецер, сказаў Юрка, сустракаючы ў варотах бацькоў. Як гэта ён пазнаў? Паглядзеў на неба, ды і пазнаў. Мікалай крываносы сядзеў у двары на прызбе. Матвей пайшоў праўляцца каля жывёлы. Матвеіха управілася хутчэй. Зноў, мусіць, пойдзеце да Сабастыяна, запытаў Мікалай, гледзячы сабе пад ногі. Пойдзем яшчэ, адказала Матвеіха, садзячыся на сонечны парог. Шмат гасцей на радзінах, вся радня і так суседзі, знаёмыя. Мусіць, выпіўкі здорава. Шмат, няхай яна прападзе, мяне сілком прымусілі выпіць, цяпер яшчэ ў галаве кружыць, як у дурное. Ды пэўна, што Сабастыян гарэлкі ўжо не пашкадаваў. Ён рад, што ўнука прычакаў. Мусіць, рад вельмі Сабастыян. Вельмі весела вусы падкручвае. Бачыў я яго сягоння каля крам зранку. Апошнія словы сказаў ён неяк цішэй сам сабе і, сказаўшы, пачаў зацягваць сабе пад нос сваю песню, доўгую, як сумныя дні, без слоў, пачатку і канца. Варушыў наском правай нагі і ўсё цягнуў, ні на кога не гледзячы. Юрка пакручваўся каля мацеры, дзве дзяўчынкі селі каля яе на парозе, сонца пачынала заходзіць. Мама, вы зноў з татам пойдзеце да дзядзькі? Запытаў Юрка. Пойдзем. І я пайду з вами. Чаго ж ты, сынок, пойдзеш? Там тваіх таварышаў няма. Там усе старыя. Ты вот лепш пайдзі да Юзіка, ды пагуляй трохі, а пасля неўзабаве прыходзь ды кладзіся спаць. Кладзіся сёння ў хаце, бо, мусіць, ноч будзе здаровая. Не, я в адрынцы, там мне цёпла ў сене. У сене цёпла і здаравей, заўважыў Мікалай, не пакідаючы варушыць ботам. І зноў заспяваў. Дзяўчынкі притуліліся да мацеры. У хлеве Матвей крычаў на коня. Палахліва засакатала на цёмным седале курыца. Мікалай падаў голас. От бо чалавек. Крычыць на ўсе жылы. Не можа цішком коня дагледзець. Аж страх. Удзень не шкадуе пугі, а ўвечары крыку. Вельмі ж гаспадар, ай-яй-яй, от бо. Не крычы ты гэтак сіберна, сказала Матвеіха.
Але Мацвей, мусіць, не пачуў у хляве. Юрка сеў каля мацерыных ног на камені. Маці пачала гладзіць па галовах дзяўчатак. Меншая ўзлезла ёй на калені, большая прысунулася бліжэй. Маці глядзела на іх белыя галовы, на чорныя Юркавы ногі, сказала: «Няхай бы ты, Юрка, ногі памыў. Я іх некаторага дня мыў з юзікам у цэбры. Дык ты іх зноў памый. Чорт іх падрывае, падрывае, вельмі ж тузае. Прамый ды завярці. Я табе чыстае анучкі пашукаю. Не трэба, так зажыве». Ён выцягнуў нагу, нагнуў твар да яе і стараўся разгледзець больку. Разгледзеўшы, сказаў: «Нічога, зажыве. Пакуль жаніцца, дык загаіцца», — сказаў Мікалай і звярнуўся да Мацвейхі. Яму варта было б са старых халяваў лапцікі пашыць на восень, па полі хадзіць. Здаравейшыя ў яго ногі былі б. Дастаць з гары халявы, дык я яму заўтра пашыю. Халяў няма. На гары ляжаць старыя. Гэта на зіму яму прышвы будуць. Без ботаў жа ён зімаваць не будзе. Не трэба псаваць халяў, сказаў Юрка, на зіму боты мне прышыюцца. Тата сам гаварыў: на чорта мне тыя лапці. От не бачыў лапцей, я не хачу. Ніхто цябе сілком не прымушае. І Мікалай зноў зацягнуў свой бясконцы матыў. Навокал ціха было і прытульна ад асенняга вечара. Пахлі асеннія грушы, сумавалі платы. Весяліўся ў ружовасці захад. Мацвейха ўсё бліжэй прыгортвала да сябе дзяўчатак, востра глядзела на іх, сказала: «Галава кружыцца». «Чаго?» — запытаў Юрка. «Гарэлкі выпіла ў дзядзькі». І, гладзячы меншую дзяўчынку па галаве, заспявала: «Весялушкі мае, дробны птушачкі, шчабятушкі мае, шчабятушачкі». Голас яе быў сумным, непрывычным для дзяцей. «Мама, не спявайце!» Заплакала большая. Маці сціхла і глядзела на процілеглую сцяну за грушамі. Вочы яе блішчэлі ад слёз. «О, дзеткі!» — сказала яна. «У жываце ў мяне баліць, у грудзях, і так усё нядобра мне. Бо нашто вы ў дзядзькі гарэлку пілі?» — сказала большая дзяўчынка. «Няхай бы сам піў, калі гэтакі разумны». «Хто?» «Дзядзька. Канешне, прымушае піць». Юрка ж зразумеў усё. Паглядзеў мацерын твар, выцягнуў шыю і, усхваціўшыся, пайшоў у хату. Паглядзеў з цёмнай хаты праз акно на вуліцу і зноў выйшаў на двор.
Не ведаючы, дзе дзецца, ён патупаў каля мацеры і выбег на вуліцу. І там не ведаў, што рабіць яму. Стаяў каля варот і чуў, як нешта цвёрдае і цяжкае сціснулася у яго ніжэй грудзей і не давала дыхаць. «Чаго ты, Юрка, месца сабе не знойдзеш?» – сказаў Мікалай. «Нічога». Мікалай устаў з прызбы і выйшаў на вуліцу. «Дурны ты, малы». «Чаму?» «Дурны там, ну дурны ты. Мало што калі, каму, што забаліць. Маці паправіцца, якая там хвароба. Яна ж ходзіць, робіць усё, ты ж сам бачыш. Это ж не дзіва, што чалавеку забаліць што». Юрка раптам кінуўся на вулічную прызбу і закалаціўся ад слёз. «Чаго ты, дурны?» Мікалай падышоў да яго бліжэй. «Я ведаю, што яна доўга не пажыве». «Адкуль ты дазнаўся? Ай, выдумляеш. Яна пазаўчора вечарам у каморы плакала і гаварыла, а я чуў праз сцяну, сплючы ў адрынцы». «Каму яна гаварыла?» «Сама сабе». «Выдумляеш ты». Юрка сядзеў некалькі хвілін на прызбе, пасля ўстаў, паглядзеў на Мікалая і пайшоў вуліцаю. Мікалай застаўся адзін стаяць ля варот. Цямнела раптам. Мікалай пастаяў, пакуль Мацвей не пайшоў да Сабастыяна. «Адзін ідзеш?» – сказаў Мікалай. «Адзін. Ёй няма як ад дзяцей». «Чаму ты яе да доктара не выправіш? Яна ж нездарова. Няўжо ж я яе не пускаю? Можна падумаць, што я азіят які». «Дык ты яе выправ? Як жа яе ты выправіш? Яна сама не ведае, ці што? Што это, дзіцянё малое, што трэба выпраўляць?» «Яно, яно можа і так». Мацвей пайшоў, а Мікалай увайшоў у хату. «Ідзі ты заўтра, Наталя, в амбулятору». «Пойду». «Пайдзі, ратуйся ты. Трэба якога рубля грошай. На чорта той рубель, не трэба, так павінны лячыць». «Не вельмі ён так налечыць. Дасць якіх парашкоў адчэпнага. Можа, хіба яму каўбас пару занясці. Дай лепш няхай дзеці з'ядуць». «Пайду. Заўтра пайду». Яна прыставіла з коміна на прымурку газоўку і стала наліваць дзецям вячэраць. Мікалай зноў выйшаў на вуліцу, стаяў і глядзеў у асенні змрок. Жыта скончылі сеяць да поўдня. Вецер абвяваў сонечную раллю, мякка выбаранаваную,
і абвіваў Юркаў твар, прывыклы да ўсялякіх ветраў і дажджоў. Юрка патузваў лейцы, гукаў на коня, і ўслед за ім вельмі паволі хадзіў за бараною і думаў, ці пайшла маці да доктара, ці не. Паснедаўшы, як выбіраўся ён з бацькам ехаць на поле, яна выбіралася ісці. Вароны падляталі ўслед за бараною, крычалі ж яны і над блізкімі абветранымі кустамі. Пасля баранавання конь пойдзе на пашу. Дома, паабедаўшы, абіраць і грушы прыйдзецца. Весела было б, калі б не гэтая справа з маткаю. А матка скончыла паліць у печы, падмяла хату і выбіралася. Амбулаторыя стаяла за мястэчкам, дзе пачыналася голае цяпер поле. Некалькі фурманак стаяла каля брамы, чакаць давялося недоўга. Пах лякарства закружыў ёй галаву. Галава кружылася ўвесь час, пакуль сядзела яна перад доктарам на нізенькай канапцы, сядзела і думала, ці страшнае, што скажа доктар, ці не. Доктар жа пачаў пісаць рэцэпт. Вельмі страшна гэта ў мяне. Доктар моўчкі скончыў пісаць, паправіў на носе акуляры і пачаў гаварыць. І зусім нельга было зразумець, злуе ён ці заўсёды гэта ён так гаворыць. Заўсёды трэба берагчыся, а то ў вас робіцца так, калі сёння здароў, дык і заўсёды думаеце, так будзе. Не, згубленага здароўя не вернеш. Вам трэба было адразу пачаць лячыцца, калі не маглі вы уберагчыся. Вам здароўе сапсавалі няўмекі, вы не сцерагліся, а цяпер скажаце, я вінават, не ўмею лячыць. Колькі у вас дзяцей? 3. А колькі ўсіх было? 6. А колькі вам год цяпер? 38. Не трэба вам цяпер нічога паднімаць цяжкага, не таміцца, мала рабіць, добрую і лёгкую яду ўжываць і лячыцца. Праз нейкі час вам трэба будзе аперацыю рабіць. А цяпер вы бярыце гэтае лякарства і 2 тыдні ляжыце ў пасцелі. Як жа я вылежу? Няма ад каго. Ну, а што ж я вінават? Трэба ляжаць. Я на поле не пайду, а па хаце буду паволі соўгацца, памалу і ў печы выпалю. Дзеці памогуць. Нічога цяжкага я паднімаць не буду, і лякарства буду браць, толькі ў хаце буду паволі варушыцца. Не можна і так, ну, зусім ляжаць трэба. Каб вы пры радох берагліся, каб гэтыя вашы бабы не памагалі вам, ну для гэтага ёсць жа акушэркі і дактары. Дык гэта ж усё грошы каштуе, а я бедна жыву. У вас калі апошняе дзіця было? Пазалетась. Акушэрка была? Не. Чаму? Всё роўна ўжо, я і так хворая ад ранейшых дзяцей. А тады гэтыя акушэркі зусім тут нідзе не было. А прывесці якога доктара ці каго, дык дзе ж грошай набрацца? Доктар сціснуў губы і працёр акуляры. Індыкі на градах
кветкі пасклёўвалі, сказала работніца, адчыніўшы дзверы. Доктор глянуў паверх акуляраў, выйшаў. На хаду ён сказаў: «Я працую на 4 гадзіны ў суткі больш, чым мне паложана. Так, 4 гадзіны, і не магу я за ўсякімі індыкамі наглядаць. Вы за мяне аглядаць хворых не будзеце, а я за вас павінен мець клопат індыкоў адганяць з кветніку, ну? Можете ісці стаць на маё месца ў амбулаторыі». Работніца ішла паперадзе. Яго не было хвілін 10. Доўгімі яны былі. На сцяне нуднай роспачна цікаў гадзіннік. «Боже ж мой!» — уздыхнула жанчына і заплакала. Прыйшоўшы, доктар пачаў нанова перачытваць рэцэпт. Жанчына падышла да яго. «Падлячыце мяне хоць трохі, хоць так, каб я ў хаце магла сёе-тое рабіць. Цяжкое работы я не буду рабіць, абы ў хаце я буду старацца як мага. А дзякаваць вас. Пры чым тут просьбы, сказаў доктар, я павінен паводле абавязкаў службы лячыць вас. А цудаў я не раблю. Наколькі навука ў сілах зрабіць, усё будзе зроблена». У жанчыны прыкметна падняўся настрой. «Можа, гэта і не ад гэтага? У мяне суседка, дык таксама без ніякіх акушэрак і дактароў. Тая самая баба была, што і ў мяне, аднак здаровая, як бура, і дзяцей не менш, як у мяне». Доктар паглыбіўся ў тоўстую кнігу. Жанчына выйшла. «Ну, што ён сказаў вам?» — абступілі яе хворыя. І яна пачала расказваць. Дома ж не было нікога, дзеці гулялі на агародзе, хата была асвечана сонцам. Яна дастала з печы чыгун паранай бульбы, насекла ў карыце і замяшала свіня. Доктар сказаў не паднімаць цяжкага, падумала яна, і не выносіла карыта на двор. Упусціла свіней у сенцы і, седзячы на парозе, пачакала, пакуль яны з'ядуць. Тады, выгнаўшы іх, зачыніла сенцы, пайшла ў камору і лягла на палку пад цёмным аконцам. Сонце залатою істужкаю лілося праз акно на процілеглую сцяну, некалі моцную і смольную, з запыленымі махрамі высахлага моху. Пры ёй на паліцы ляжалі 2 булкі хлеба, стаялі збанкі, і на ржавым цвіку віселі пучкі сухога, свянцонага і несвянцонага зелля, піжмы, чабору і цантуркі. Пух сухой мяты уткнуты быў у аконца. Адчуваючы слабасць, яна драмала і ўсё думала. Вострая ўзбуджанасць думак не давала ёй забыцца на ўсё у моцным сне. Юрка стаяў уваччу яе з чорнымі і нямытымі нагамі, сінявокі, шырака твары, малы. Хоць бы прыждаць, калі ён, як мае быць, узнімецца на ногі, сказала яна, і сама спалохалася свайго аслабелага раптам голасу. Пасля ўсё ж ёй удалося заснуць
Спала яна больш гадзіны і ўстала пад самы вечар. Юрка распрагаў на двары коня. Матвей там жа стукаў нечым і гаварыў з Юркам. «Былі ў доктара?» – запытаў Юрка, калі яна выйшла на двор. «Была. А што ён сказаў?» «Нічога. Казаў, што ўсё зараз пройдзе. Скажыце праўду». «Дык праўда ж?» Юрка весялей глянуў на яе і павёў паіць коня. Матвей падышоў да яе. «Ну як?» «Казаў, нічога цяжкога не паднімаць, цяжка не рабіць». Матвей дзіка глянуў вакол. «Нічога?» «Нічога, тады папраўлюся». Матвей нічога не сказаў і пацягнуў саматугам пустыя драбіны в агарод пад ігрушы. Яна глянула на вуліцу і бачыла, як Юрка весела смяяўся з хлопцамі пад калодзезем. Такім жа вясёлым ён прывёў коня дадому, і такім быў усе наступныя дні. Пагодлівыя і ветраныя ж былі яны гэтыя дні. 2 тыдні стаяла гэткае надвор'е. Увесь гэты час выбіралі бульбу. Матвеіха чула сябе лепш і была на полі. Юрка гробся ў зямлі побач з ёю. Гаварылася неяк мала. Матвей моцна крычаў на коня, які не мог браць цяжкіх вазоў. Пыл узнімаўся па прысохлай раллі. Пылелі і дарогі, шумелі кусты. Бульба была выбрана ў канцы 2-го тыдня. Надвор'е не змянілася. Здароўе ж Матвеіхі пагоршылася. Мікалай Крываносы, прыходзячы вечарам з падзённай работы, гаварыў: «Не варта было табе, Наталя, на поле ездзіць. Выбралі б гэтую бульбу без цябе. Што ты, Матвей, за чалавек? Каменнае сэрца ў цябе, халера цябе ведае. Да праўды». Матвей пачухаў шыю. «Я і сам не ведаю, што мне рабіць. От як прыйдзе бяда, тады навучыць, што табе рабіць». «Добра. Што добра? Да чаго ты гэта дапускаеш?» «Я ж кажу, што добра, кончана. Цяпер няхай ляжыць, няхай нічога не робіць». Мікалай яшчэ нешта гаварыў, але Матвей, каб не чуць і каб забыцца на ўсё гэта, ўзяўся на двары за нейкую работу. З таго дня Наталя ляжала. Дзень было ёй лепш, дзень было горш, і ўвесь час пагодлівым стаяла надвор'е. Пасля некалькі дзён засаб было ёй горш. «Ну, як вам?» – пытаўся Юрка, даючы ёй адвараную бульбу, хлеб і паранае малако ў шклянцы. «Мне добра, неўзабаве папраўлюся». Юрка бег гуляць на вуліцу, работы цяпер было яму менш, ночы былі месячныя. У белай віднаце маўчала і пахла ўсё. І ўсё клікала радавацца ды жыць. Уночы конь вельмі чухаўся аб сцяну і моцна грукаў нечым на ўвесь хлеў, аж у хаце чуваць было.
Мацвею не спалася. Кагадзе ён даваў Наталлі малако і пасля таго ніяк не мог заснуць. Варочаўся на свежым сенніку і прыслухоўваўся да стуку ў хляве. Месяц быў поўны і белы, дзве лапіны святла яго ляжалі ад вокон на зямлі, і ў хаце быў белы змрок. Наталя была зусім слабаю. Трэці ўжо дзень ёй было ўсё горш. Юрка з Мікалаем спалі ў каморы разам. Наталя застагнала, у хляве застукала мацней. Мацвей устаў, ускінуў на плечы світку і выйшаў на двор. Маўчалі грушы каля суседняй сцяны, пахла над імі вялая трава. Мацвей увайшоў цёмны хлеў і вобмацкам знайшоў коня. Конь усё дзёрся шыяю аб сцяну і жолоб. Мала яшчэ, дык от кароста мучыць напала, сказаў Мацвей, і так падла была здохлая. Пастаяўшы так трохі, ён пайшоў назад і ўжо ў сенцах пачуў, як варушылася Наталя на сенніку. Можа, трэба што? Запытаў ён. Ніхто нічога не адказаў. Наталя. Ён запаліў газоўку, падышоў да жонкі. Яна выцягнулася ўся, шырока глядзела ў сцяну над печаю, і рот у яе быў так, як ніколі разяўлены. Мацей зразу не зразумеў. Пасля ж кінуўся да стала запальваць лямпу, і пакуль запаліў, Наталя захрапла разоў 3 і вельмі хутка кончылася. Мацвей моцна застагнаў. На печы заварушыліся дзеці. Тады ён раптам уцяміў усё становішча рэчаў. Агледзеўся вакол, усунуў на галаву шапку, выйшаў на двор і замкнуў сенцы. Да Сабастыяна ісці было недалёка. Ён пастукаў у акно, з хаты пачуўся голас: «Хто?» «Сабастыянка, братка, выйдзі сюды». «Мацвей? Але...» Сабастыян выйшаў сенцы. «Памерла. Наталя? Але... кагадзе што?» Сабастыян выткнуўся на двор, паглядзеў на неба, на вуліцу, на новую весніцу і сказаў: «Ты от што, ідзі, ты дадому распараджайся там, папрасі мыць, выкапаць дол і зрабіць труну. Я паклапачуся. Як развіднее, я падыйду. Неўзабаве світаць пачне, я зараз бабу прышлю сваю. Ну, але зараз дзень нахопіцца». Дома Мацвей пабудзіў кватаранта свайго Мікалая. Юрка пачуў гэты незвычайны клопат. «Што?» «Нічога, ты спі сабе». І Юрка заснуў. Мікалай пачухаў галаву і стаў сцягваць на ногі боты. «Усё ў іх усярэдзіне паадрывалася», — сказаў ён. «Дзе гэта?» — запытаў Мацвей. «У ботах.
Няхай на іх паляруш, на нагу не ўсцягнуць, трэба хутчэй новае спраўляць. І яны ўдвух пачалі клапаціцца. У хаце ўжо Сабастыяніха грэла на комінку ваду, Мацвей пазваў двух суседак, і Наталю пачалі мыць. «Худая якая!» — сказала Барановичыха, мочачы Наталі плечы. «Гаравала небарака», — адказала Сабастыяніха. Трэцяя жанчына дадала: «Не дай Божа, дзеці засталіся дробныя, як боб». І ўвесь час, пакуль абмывалі, гаворка не спынялася. Гэта не то, што як у каго пасля смерці дзеці застаюцца дарослыя. Як Паўліха памерла, дык там дзеці, як той казаў, у крапіву не папаўзуць, а гэта не дзеці, а гарох. Ды і гарох пры дарозе, хто ідзе, той і ўскубне. Ну, дзякаваць Богу, бацька ж застаўся, ў крыўду не папусціць. Ах, гэты бацька сам заўсёды у крыўду падаецца, хлеба кавалка на стале не мае. Ужывуць небаракі дзеці гора без маткі. Яе небараку жывот часта хватаў. Это яшчэ ад першага дзіцяці не сцераглася, бо не было пры кім, і прычым вельмі тут сцерагчыся. А ён жа не спагадае. Ды што мужчына ведае вельмі ў гэтых справах? Яму што, раз жаніўся, павінен ведаць. Ён то павінен, але каб яны гэтак жылі, як гэта ім у галаве. Мацвей, здаецца, незграбны, няздатны нейкі. А да Каршуковай Анастасіі пробаваў даходжваць, пакуль людзі не пачалі гаварыць. Ну, а твой Юлік? Дарма што кульгавы, і дачку пара замуж аддаваць. А твой Костусь? Ну і мой Костусь. Я гэта сама скажу. Мы суседкі разам жа і гадаваліся, раслі разам, гулялі некалі. Тут між намі можна ўсё сказаць. І пакуль памылі, перагаварылі ўсё. На дварэ хутка развіднялася. Юрка ўстаў і, не ўваходзячы ў хату, павёў пад калодзесь напаіць коня. Вярнуўшыся назад у двор, убачыў, як Мікалай разглядаў у агародзе дзверы длёўкі. Мацвей неўзабаве прынёс аднекуль трэцюю. Это лепшае, сказаў ён, я ў Юліка ўзяў, а гэта Сабастыянова дрэнь. Капаць табе паможа Тамаш. Я попрасіў. Няхай бы ты Алеся попрасіў. Гэта маладзейшы. Я думаю попрасіць Алеся, каб памог труну рабіць. Робіць яе Сабастыян сваіх жа дошчак. Дзякуй яму, і толькі трэба яму на помач каго пазваць. Ну, вядома, хто ж паможа, як не брат. Узышло асенняе сонца. Агарод і двор быў ясным і здаваўся прасторным. У Юркі раптам нешта сціснула за горла, дыхаць стала цяжка. Страшная здагадка шавельнулася ў ім. Ён, як стаяў, павярнуўся і роўна пайшоў у хату. Спачатку Сторопу нічога і не заўважыў, толькі дзіўна было, чаму гэта цётка Сабастыяніха паліць у печы. Яна скварыла сала на вялікай скаварадзе. На палку каля печы сядзелі
Дзве сястрычкі, прыціснуўшыся адна да адной і нічога не разумеючы, маўкліва глядзелі на цётку. Цётка ж, расчырванелая каля агню, гаварыла ім: «От зараз, дзеткі, я дам вам паснедаць картоплі са скваркамі. Вы любіце гэтую яду?» «Любім. А тады вы пойдзеце на агарод гуляць. Сёння свеціць сонейка, цёпла будзе. Там жоўценькі пясочак у вас у агародзе насыпаны. Будзеце сабе гуляць там на сонейку ў зацішку. Мы учора там гулялі. Будзеце гуляць сабе там, паснедаўшы». І раптам Юрка ўбачыў. На покуці непрывычна чыста адзетая, вялікая, нейкая белая, незнаёмая, ляжала маці. Ногі яе былі яшчэ босыя, але адзетая яна была ў той цёмны гарнітур, які надзявала на Вялікдзень, калі ішла ў царкву або да дзядзькі Сабастыяна ў госці. Твар быў белы і чуць зеленаватым здаваўся пад адценнямі белай жа хусткі на галаве. Дзве асеннія мухі поўзалі па гэтым новым твары. Сонца ляжала на цёмным гарнітуры, пакідаючы твар у сіняватых ценях, і страшны неспакой. Так нявыкананых жаданняў і мэтаў назаўсёды ляглі на твар страшнай застыласцю. Юрка ўтаропіўся вачыма ў гэты нябачаны ніколі і неспадзяваны малюнак, пачаў паволі падыходзіць да покуця, роўна не гойдаючыся ў бакі, не ківаючы галавой, і раптам з немым янкам кінуўся на яе босыя. Такія белыя, такія чыстыя ногі. Гэтая гаворка адбылася ў тым жа пустым, асветленым сонцам Матвеевым агародзе, дзе гулялі на пяску дзеці. Матвей сядзеў каля суседняй сцяны на старым бервяне і глядзеў на драўляную барану, прыстаўленую да плота. Кагадзе прыходзіў Алесь і сказаў, што труна гатова. Сабастыян прыйшоў з дому, убачыў у агародзе Матвея, падаўся да яго, сеў побач з ім, спусціў вочы між сваіх кален у зямлю і сказаў: «А я кагадзе дома каровам сечкі ўрэзаў, салому пополам з канюшынаю мяшаў. Пайдзі ты цяпер вальнейшаю часінаю да папа. Пагавары з ім, патаргуйся». Матвей маўчаў. «Скажы, што так і так. Няма тут лішне з чаго вельмі даваць. Папрасі, каб лішняга не браў, каб по-божаму. Ды ён і сам, праўда, ведае, што яму тут лішняе гаварыць. Не павінен і сам дорага браць. Не пайду», сказаў Матвей Сабастыяну. «Чаму? Чорт яго пойдзе. Ну, а як жа будзе? Няхай як
захоча, так і будзе. Ты што гэта? З глузду з'ехаў. А чорт яго ведае, ці быў яшчэ ў мяне той глузд. Можа, тут не было з чаго з'язджаць. Няхай яно, Бог дасць, выгарыць. Чаго ты праклінаешся? Нічога гэтым не паможаш. А ты мне парай? Чым памагчы? Не гарачыся, будь трохі халаднейшым. Халаднейшым будь, я табе кажу, будь халаднейшым. Ідзі, дагаварыся з папом, слухай мяне, не буду я ні з якім папом дагаварвацца. А як жа так? Як будзе, так і будзе. Неяк жа будзе. Без папа? Няхай сабе. І без папа. І без крыжа? Без царкоўнага звону? Як нехрысць? Як жывёліна якая? Як не чалавек, не раўнуючы ліха ведае што? Ты рад, што яна памерла? Азіят ты! Ты якога-небудзь пуда жыта не хочаш на яе в апошні раз патраціць. Это ж у апошні раз, разумееш? Апошні раз. Нічога не памагло ёй жывой, не паможа і памерлай. Матвей, ніхто не памог ёй жывой? Ніхто не паможа і не жывой. Сабастыян пільна агледзеў халодныя рысы Матвеевага твару. Павольна пачухаў каленам. Устаў і пайшоў да папа. Збіраліся людзі. Алесь з Тамашом прынеслі труну. На двары неўзабаве стала цесна і шумна. У хаце Юрка не адыходзіў ад мацеры і не мог ніяк выплакаць усіх слёз сваіх. З самага ранку ён усё стаяў тут, калаціўся у немай роспачы. Несупынныя слёзы яго былі то ціхімі, то бурнымі. Босыя ногі яго былі, як і заўсёды, непамытымі у засохлай зямлі. Сабастыяніха цішком падышла да яго. Ідзі абуйся, сынку. Зараз у царкву за маткаю пойдзеш. Ён маўчаў, нічога не зразумеўшы. Тады яна раптам успомніла ці здагадалася, што ў яго няма чаго абуць на ногі. Яна сказала: «Памый, сынок, ногі».
Я табе налью ўночвы вады, а то нядобра ісці ў царкву з такімі бруднымі нагамі. Ён паслушна пайшоў камору, пабоўтаў трохі нагамі ў вадзе, абмачыў унізе калошы паладняных портак сваіх і не мог сабраць сваіх думак аж да самай ночы. Толькі як ішоў ён за труною ў царкву, перадвячэрняе паветра трохі асвяжыла яго. Ён пачуў, што баліць галава. Ён некалькі разоў выходзіў з царквы і назад уваходзіў. І ў гэты час пачала ажываць і вырастаць у ім пачуццёвая свядомасць, што жыве ён сярод усіх гэтых людзей адмысловым нейкім, асобным, напружаным жыццём. Бачыў ён, як бацька стаяў каля прытвору з халоднымі рысамі твару, чуў, як кум Юліка Барановіча стукаў ботамі, узлазячы на званіцу, і як пазваніў трохі ва ўсе званы. Пасля, злезшы са званіцы, падышоў да натоўпу мужчын каля цвінтарнай брамы і гаварыў пра нейкія папары. У нас папарцы смачныя. Так што нам не трэба балота пускаць пад пашу. Нам сена тымчасове патрэбна. Папару мала. І нічога ты на іх не пасееш, чуўся голас Тамаша. Папараў мала. Можна зрабіць, каб было больш. Пад жыта тымчасове добра, нічога не добра. Я вам, мужчыны, скажу, што запусціўшы папарац, ды тымчасове, калі Бог дасць здароўе, а Алеся няма, сказаў нехта з мужчын. У царкву нават і носа не ткнуў. Ён жа труну рабіў. То што? Што рабіў? Мог бы падысці разам з усімі, як бы яму самому ніколі не давядзецца ўміраць. Куды ён табе пойдзе? Камуністы ў царкву не ходзяць, не маюць тымчасове права. У іх такі закон. Калі пайшоў раз у царкву, выкідаюць, значыць, з гэтага іхняга цэху. Не можна. Тымчасове, як жа ён табе пойдзе, а? Труну? Дык ён памог зрабіць. Это дык нічога, гэта ў іх можна. Тымчасове зараз трэба лезці будзе на званіцу, на вечную памяць пазваніць. Кажуць, што Мацвей не хацеў царкву нясці. Так, хацеў пахаваць, але не хацеў. Это ўсё Сабастыянаў быў клопат, а яму мала гэта абходзіла. Сабастыян сам казаў. Не памог ёй, кажа, ніхто жывой, не паможа ніхто ёй і памерлай. От як. Хто яго тут разбярэ? Можа, яно трохі і праўда. Ей ужо ўсё роўна, як ты па ёй не спявай і куды ты яе не нясі. Ну так, але для людскога вока патрэбна ж нешта, каб было.
Як жа ты так пахаваеш без нічога? Узяў ды закапаў, як жывёліну якую. Гэта ж табе чалавек? А калі чалавек грэшны, то трэба ж тымчасове помаліцца. Якія там у яе грахі? Адкуль яны ў яе? Добра, кажа, адкуль тыя ў яе грахі? Чаму? Всякі чалавек грэшны. Няма нікога без граху. Ат, хто яго ведае, што тут грэх, а што не. Разбяры тут. Кум Юліка Барановіча раптам зноў загаварыў пра гаспадарскія справы. Тымчасове я зноў пра гэтыя самыя папарцы. Яны ў нас такія, што пашы з іх павінна хапіць. Уга! На чорта нам гэтыя выдумкі. Папары заўсёды былі. І нашто гэтую моду ўзводзіць, каб без папараў заставацца? Што галава, то розум. Яны хочуць давесці гаспадарку, чорт ведае тымчасове да чаго. Сказаць: поле добра ты вырабляй, угнойвай яго, не лянуйся, дык і радзіць будзе. Я сам нажынаю тымчасове жыта, на маю сям'ю даволі. А ёсцека людзі, што і пабольш поля маюць. Нашто тут лішне мудрагеліць? Хто гэта выдумаў, каб папары зводзіць? Калі ты добры, я ж кажу, гаспадар, ну а калі не гаспадарыцца, ўсё з рук валіцца. Чорт яго не возьме, не вываліцца ўсё з рук. Не выпускай з рук, калі яно ў цябе валіцца. А калі не ўтрымаць? Унь, Мацвей, жонку на гэтым свеце утрымаў ці не? Утрымаў? Ха-ха! Ну, бо тут гэта суджана. Што суджана тымчасове чалавеку, то тут нічога чалавек не парадзіш. Вот што. Это як свет светам і Бог Богом. Дык гэта заўсёды было і будзе. Ну а калі б ён жонку вылечыў, то як бы тады з гэтым суджаным было? Як бы тады з ім? Ну, то тады, значыць, было б суджана яму вылечыць яе. На паправу тады б ўсё пайшло б у яе. Дык памятайце, мужчыны, што няма нам тут лішне чаго чыіх галоў слухаць. Папары павінны быць, як і былі. Як табе, Тамаш, здаецца? Тамаш нічога не адказаў, прадзьмухаў вішнёвы свой папяроснік і закурыў. Што ты, Тамаша, чапаеш? Тамаш у камуністы сам думае зараз падавацца. Ён нанова зараз гаспадарыць пачне. Яшчэ жаніцца гатоў. Што мне? Колькі там мне засталося пажыць? Ты ведаеш, колькі мне ўжо гадоў? Можна тымчасове дагадвацца, но от жа. То што ты маеш да мяне? Нічога. Што мне да цябе мець? Жыві сабе на здароўе. Я
і жыву. Добра робіш, адно не баламуць лішне светам. А што я дзе баламучу? За лесем разам баламуціце. Таварышы тымчасове знайшліся. Можна сказаць, аднаму жаніцца пара, а другому уміраць. Ай, фацэця ды годзе. Тымчасове ўсялякія перарэзкі і перамеркі. Гэта ж з вас усё свет гарыць. Папытайся, што Мацвей на гэта скажа. Мацвею гэта можа выгадна. Што ён згубіць, у яго ўсё роўна не родзіць. І радзіць ніколі не будзе, бо ён такі гаспадар. Які ж ён гаспадар? Нядбайны. Нядбайны? Памагчы яму трэба. Тады ўсё яго нядбайства ліха ведае, куды дзенецца. Пасадзі цябе на яго месца. Пабачым, як ты тады паскачаш. Паспрабуй. Я да гэтага не дапушчуся, каб ты і хацеў. Каб я хацеў, я хачу? А хто цябе ведае, што ты тымчасове думаеш? Я думаю тое, чаго табе ніколі не думаць. Які ты ўжо думальнік вялікі. Тамаш адвярнуўся і пачаў глядзець цераз паркан на вуліцу. Ты думаеш? А хто дык не думае? Ты адзін за ўсіх думаеш. Дзякуй табе. Спажывай на здароўе. Ты ўсё аб нечым дбаеш, а ў самога боты на нагах адны чарапкі. Як ты іх на ногі ўсцягваеш? А ўсё думаеш, а ўсё дбаеш. Я ж кажу тымчасове аб нечым. Яшчэ ён вучыць будзе некага, як жыць. І без цябе пражывом. Спраў боты хаця сабе. Тымчасове гэта ўсе людзі скажуць. Ты ўсё спадзяешся нейкага дабра, ўсё дбаеш, гаворыш. Чалавек. Тамаш раптам адарваўся ад паркана. Дабра? Дбаю? Кажаш, боты пашыць? Я, можа, іх не пашыю. Можа, і Мацвей не пашые. А хлапчук яго, што вунь, босы за нежывою маткаю ў царкву прыйшоў, той пашые. І такія боты, пра якія ніхто з нас ніколі і не сніў, чуеш? Пашые. Шкада, што не дажыву хоць паглядзець на яго тыя новыя боты. Не дажыву. Ну, пэўна, калі заробіць на боты, дык і пашые. Падрасце, заробіць. Чаму? Не дажыву да тых яго ботаў. Стары я чалавек, не дажыву. Ой, не дажыву. А пасля мяне, пасля нас, у добрых ботах будуць людзі хадзіць. Жыць будуць. І Тамаш пайшоў паволі па цвінтары да брамы, пасля ўбачыў Юрку, які пайшоў з-пад брамы ў прытвор,
і сам застаўся стаяць каля ганка. Юрка як бы паспакайнеў, стаў халодным і маўклівым. Труну хутка паставілі на воз, Барановічаў кум зноў трохі пазваніў, Сабастыян з Матвеем і Юркам селі на драбінах на аглабіны, Сабастыянаў конь пайшоў размашнымі крокамі. Заходзіла сонца, як яны апускалі труну ў зямлю. Крываносы Мікалай чакаў каля выкапанай ямы. Выгаладаў, забатаў Сабастыян, але, адказаў Мікалай, нічога, таго другога я даўно адправіў, на пахаванні быў. Рэшту часу яны маўчалі. Моўчкі апусцілі труну ў зямлю. Першая рыдлёўка пяску стукнулася аб новае века цяжка і гулка. Заходзіла сонца, маўчалі могілкі, сінела і туманілася асенняя трава, зелянілася трава пад асеннім сонцам. Позняе зелле цвіло ў познюю восень. Юрка бачыў, як засыпалі труну. Крываносы дзядзька Мікалай утомлена кідае зямлю, засопся і з натугай прыглядае пад ногі свае, таксама павольна б'е рыдлёўкаю ў зямлю дзядзька Сабастыян. Бацька нешта заклапаціўся каля коня, каля пустой фурманкі, от яны ўсе зліваюцца в адно, варушацца, дзейнічаюць, нешта падначальваюць, некаму падначальваюцца. От яны ўжо селі на воз, на памятую пацёртую салому чакаюць яго, малога, маўклівага. Ён жа глядзеў, як яны клалі на воз рыдлёўкі. Падышоў да насыпанага над зямлёю жвіру, як стары агледзеў яго і кінуўся на яго тварам. Пахнуў пясок і трава каля яго, і восень, і зямля. Як жа яна пахла, зямля!